Доброй раніцы, вітаю ўсіх. Добрый дзень, добрый дзень. Так, зараз яшчэ пераправяраем усё, пераправяраем гук. Гук ёсць, усё на месцы. Так, бідарыс таксама ідзе, усё ў парадку. Спадзяюся, прыролы вас не вельмі дастаюць. Вось тут на твічы, бо ніяк ад іх пакуль не пазбавіцца. Добренько, что у нас сегодня? У нас сегодня Divinity Original Sin 2, и сегодня мы гуляем, у нас серия стримов по Divinity Original Sin 2, и проходим мы, колькі поспеем, проходим на ближайших яшчэ 5 стримах прикладно, то бок на гэтым тыдні і на наступным тыдні будем проходить. Чацвер пятница остается як звычайна, нічога не мяняецца, усё по галасаванню. Што яшчэ? Што я не распавёў? Наша бягучая гісторыя. Мы ўсё яшчэ спрабуем выбрацца з выспы. Мы ўсё яшчэ знаходзімся ў першым акце. Спрабуемся выбрацца з турмы. У нас ужо амаль усе дадатковыя квесты выкананы на гэтай выспе агулам. У нас засталося, мне падаецца, 3 іх. Усяго мы можам нават зараз пайсці ў канец. Вось. Але мы гэтага зараз рабіць не будзем, давыконваем дадатковыя квесты і потым ужо адправімся ў канец гэтага акта. Мы зараз знаходзімся ў нейкім сховішчы Бракуса Рекса. Гэта стары кароль, старажытны кароль, хутчэй. Гэтай мясцовасці ён ужо даўно памёр, а ён быў тыранам, які там шмат каго, карацей, магіі рознай, пакуты ствараў людзям бясконца. Так што і вялікі любіцель рабіць пасткі і нейкую непрыемнасць. Мы зараз якраз такі, я ўпэўнены, тут нешта будзе абавязкова, таму што мы прайшлі праз абаронцаў гэтага месца. Вітаю. Мы прайшлі праз абаронцаў гэтага месца, гэта было 3 некраманта бессмяротных, то бок, ўжо мёртвых некраманта, якіх паднялі спецыяльна, каб ахоўваць гэтае месца канкрэтна. Статуя сям'і. Сярод даўно разваленых рэшты гэтага храма засталося адна святыня. Камень гэтага бога выглядае так, камень выглядае так, быццам бы ён заклікае цябе пакласці свае рукі на яго. На жаль, я так разумею, гэта адзін з варыянтаў, як трыгернуць падзеі калі мы пабачылі, мы ўжо боскасць бога свайго пабачылі, так? І нам ён гэты івент ужо не патрэбны, але калі б у нас такога не было, я думаю, гэта быў бы альтэрнатыўны варыянт, як сустрэцца. Шмат постак, кніга, нечакана. Я учора начапіла шалом мага на звера, і ён выглядае як галава воўка. Чаму на чалавек не так? Гэта вось... Я бачыў твой скриншот, я бачыў. Так што... Я не ведаю. У мяне, дарэчы... Як ён? Гэта вось гэты, Wizard Hat. Вось ён, так? Просто на мне ён выглядае як... Таксама, як бы ад жывёлкі нешта, але нічога такога надзвычайнага, так? Калі на яшчура закінуць, так? Давайте на нашага чырвонага прынца. То паглядзіце, як ён на чырвоным прынцы выглядае. Наконт брутальнасці. Яны адрозніваюцца вельмі моцна. Это ён жа. На яшчурах увогуле хапае цікавых, знешніх выглядаў. Цэлую паці яшчураў, і у вас будзе вельмі брутальны выгляд у паці. Так, а я хацеў вось гэта назад перапрануць. Адпраўляем да Фейна. Фейн, ты апранай сябе. Цікава. Гаргулія чамусьці ёсць. І яна нічога не кажа. Такие размаўлялі на ўваходзе. Давайте за чырвонага прынца забіраць розныя малюнкі. Цудоўна.
Что за книга? Ось гэта мы вывучым адразу. Трэмор чарвей пад зямлёю. Наносіць 21-23 пашкоджання зямлёю. На вашу каманду атручаны чэрві выпаўзаюць з зямлі і нападаюць на кожнага персонажа ў зоне, хто не абаранены магічнай бранёю. Персонажы, на якіх яны трапілі, не могуць рухацца альбо тэлепартавацца. Яны атрымліваюць пашкоджанне атруты кожны ход. Звязвае на 2 хады. А ўзровень залежыць ад вашага ўзроўня і атрымлівае бонус ад інтэлекту. Давайте, вывучым. У нас яшчэ месца ёсць? У нас месца няма, каб гэта ўзяць з сабою, так? Выключаць нічога я не буду. Мне падабаецца тое, што ёсць зараз у нашага Фейна, так? Усімі заклёнамі я карыстаюся, оно можа быць супернова моцная штука, але калі яго акружаць, то можна было бы і пакінуць. Вось, усе астатнія даволі карысна. Не, мы нічога не будзем замяняць, мы пачакаем, калі у нас з'явіцца яшчэ пункты, то бок мы калі мы падымем узровень, гэта не так далёка засталося, дарэчы. Вось, і мы зможам тады ўзяць сабе яго яшчэ. Я, можа быць, усё возьму на памяць, каб я больш заклёнаў мог насіць. Потому что заклённые крыху скончиваются. Открываем гэтае месца. Так, оп. Бойка пачалася. Як толькі я адкрыў, гэты труп падняўся, нет? Пачакайце-ка, дзе? Зомбі нейкі. Не разумею. У гэтым баку? Цель занадто далёка. Неправда. Неправда, неправда. Нечакана, канешне. Але я мог наступіць на нейкую пастку. Што-небудзь такое. Ось яны замарочыліся пад кожную расу для кожнага полу, абладунак выглядае па-рознаму. Так. Оп. Атрымаў сабе фаерболом. Гэта, я думаю, відавочна. Асабіста пасля Larian Studio, ну, Larian Studios пасля Baldur's Gate 3 відавочна, што яны не самыя звычайныя распрацоўшчыкі. Так, цікава тое, што мне няма месца. Увогуле. То бок я, па сутнасці, магу толькі бафы розныя накласці. Так. І што я магу яшчэ? Не, пакуль давайте нічога больш. І тут мы маланка іх яшчэ накрыем. Так. А можна адключыць гэтую штуку? Ён пачаў страляць і ўсё, і панеслася, ён бясконца страляе. Не той, каб шмат чаго, малаток і золата. Мы ў нядзелю з магільшчыкам такі фільм паглядзелі пра чалавякоў з-пад зямлі. Тыпу, блин, як жа ён? Ну, трэмор зямлі, нешта такое так і называўся. Не? Ці гэта не ён? Ну, зомби, я змагу аглядзець тебе? Не магу, не атрымліваецца. Давайте зараз фаербол пройдзе. Зараз будзе складана не атрымаць. Улыч. Нешта так, я назву забыла. Пра дрыжыкі зямлі. Ну, нешта такое, так. Легенда о крывавой розе. Дзе ты? Давайте, пачытаем. Легенды кажуць аб самай каштоўнай розе, крывавай розе. Якую дарылі каралі і мужчыны з самых старажытных часоў. Крывавая роза расце толькі ў зямле, якая напоўнена пакутамі і напоўнена брудам. У дні бракурса Рекса роза росла выкарыстоўваючы эзотерычныя метады
і жорсткія. Адзіныя метады, якія дакладна вырошчвалі гэтую рэдкую кветку. Парфюмер Аванель пераканаў Бракуса, што захаваць косткі згвалтаваных людзей, як гэта, не згвалтаваных, torture. Чаму мне адны і тыя ж словы, амаль кожны стрым, я забываюся адны і тыя ж словы. Калі у мяне неяк... О, цудоўна. Не, я падумаў ужо, што комп вырашыў перезагружацца зноў. Я забываю адны і тыя ж словы. Гэта не гвалт, гэта катаванне, вось. Закатаваных. Так, я забываюся адны і тыя ж словы. У мяне не спалучаецца ангельскае слово з беларускім словам. Не тое, каб я не ведаю беларускага слова, так? Просто калі перакладаеш, яно патрэбна наладзіць нейкую вось... Большае слова. Раней была праблема з усімі словамі. Гэта як бы не сюрпрыз, так? Памятаеце, даўно там ужо, хто даўно на канале, тыя ведаюць. Вось, там той же самы... Боже, забыўся нават назва. Planescape Torment, вось. На ім. Было складана зусім. Без аўтаматычнага перакладчыка я бы рада не даў увогуле. Таму што я ведаю ангельскае слово, але яно ў галаве ёсць, а пераклада яго няма. Вось і ўсё. І яно... Два розных слова просто абсалютна не мае ніякага спалучэння. Вось. Ты як бы ў абодвух выпадках разумееш, пра што гаворка, але вось чамусьці, ну, не чамусьці зразумела, таму што я ніколі перакладамі не займаўся, пакуль стрыміць не пачаў. Я не перакладамі займаўся, я проста ангельскую вывучаў. Ой. Вітаю усіх. Вітаначкі. Вячеславович, вітаначкі. Ауч Патейта, вітаю вас. Так. Парфюмер Аванель пераканаў Бракуса, каб ён захаваў косткі закатаваных людзей у цёмнай пячоры, у глыбокай пячоры. Ён засеяў насенне унутры іх спусташоных чарапоў, паліў іх слёзамі, пакуль яшчэ тых, каго закатаваных жывых. У такой зямлі крывавая роза расла вельмі хутка. Так. Вучоныя нават зараз кажуць, што калі ты знойдзеш гэтую таямнічую пячору, розы будуць усё яшчэ там расці. Але справа ў тым, што гэта вельмі дзіўная кнігу. Тут мы знайшлі кнігу унутры і так сховішча, якое хутчэй за ўсё вырошчвала гэтыя розы. Я так разумею, у гэтым сэнс. Проста які... У чым прыкол? Так. То бок, гэта і так месца, яно зачынена было стагоддзямі. Чаму мы чытаем кнігу пра, быццам бы сучасную кнігу пра гэтыя розы? Гэта вельмі дзіўна. Так, скрутак навучыліся рабіць. Новыя рэцэпты, і гэта ўсё амаль нічога не каштуе. Нават папера каштуе даражэй, чым гэтыя кнігі, каб вы разумелі. У мяне кнігі, якія каштуюць менш, чым папера, на якой яна напісана. Так, скрутак тэлепартацыі. Добра. Энцыклапедыя. Давайте гэта забяром. Я зараз давайте з аднаго персонажа пабегаю, то гэта фаербол лётаючы. Калі я яго не выключу, то гэта будзе праблема потым. Па-перше, для крафта патрэбна. Так, але гэта не адмяняе таго, што уявіць сабе напісаць кнігу і яна будзе каштаваць менш, чым папера, на якую вы напісалі. Гэты не адчыніць. Я атрымаў праклён. Толькі праклён часовы. Добра, мне патрэбны канкрэтна ключ ад гэтага куфара. Ладно. Давайте пробягаем. Ўсё тут пасткі нейкія на зямлі, якія я не бачу, і вось калі ласка, таму так і атрымліваецца, што тут фаербол лётае. Угу. А тут у нас што? У нас тут шкелет ляжыць. 18-го ўзроўня шкелет, дарэчы, каб вы ведалі. 2000 здароўя амаль.
А, там у цэнтры пастка. Добра, зразумеў. Давайте хоть что-нибудь вот это кинем. Оп. Это заблокую. Все, что заводно заблокую. Даже не куфр можно у кишені выносить. Ну, докладно, я нечто про гэтую магчымасць забыл. Чырвоны прынц. Калі ласка, забяры з сабою. Але ён з праклёном. Оп, я нешта націснуў там. У мяне есть магчымасць тебе просто забраць? Не, нельга. Гэта куфар нельга. Просто адсутнічае такая магчымасць. Можа, зараз разберем на косткі, пакуль не устаў. Добрая была бы ідэя. На жаль, не. Не разбіраюцца. Так. Я там не вельмі бачу. Можна вертыкальна... О, ёсць такі рэжым, як у Baldur's Gate перакачавала гэтая фішка. Зверху глядзець. Нічога няма. Цудоўнае месца. Пачакайце-ка. Каналізацыя. Оп. Рычаг нейкі, яшчэ куфары. Давайте не спяшацца. Ты. А можна цябе агледзець? Якая верагоднасць, што на ім праклён? Давайте захаваемся і паспрабуем за рычаг пацягнуць. Штосьці змянілася. Добра, гэта пакінем. Раз змянілася, то добра. Але мы зараз будзем астатнія абіраць. Можа, гэта асабліва. Ну так, яго давайте не кранаць, знойдзем, як яго правільна адчыняць. Я думаю, дзесьці ў канцы гэтага ўсяго будзе. Так. Гэта ўсё можна будзе прадаць. Трэба будзе потом з кнігамі разабрацца. Большасць можна просто прадаваць. Это подбираем. Подбираем. А что это такое? Ага. Ну ладно, кидаем назад. Нехай ляжить. Я кину назад, бачите? Ён трымаецца на вот этой кропачцы. Я могу яго пакласці, як ён ляжаў, не? Такой магчымасці няма? Разворачивать предметы я не могу, які я выкидываю. Ну ладно. Нехай. Нехай буде тут. Де знайшов, там і буде. Так, это все забираем. Вітаємо, Мегапозерські, вітанки. Мы тут зараз собираем сховище Бракуса Рекса. Протягиваем далей. Все, что баншим, то и несем у хату. Я сомневаюсь, что тут нечто будет, але чому б не проверить, правильно? Цікаво, что место побудовано як реально повновартісний замок, тільки він быццам бы провалився под землю. Так, это мы прочитаем. Новые рецепты. Падаецца, тут мы амаль усё. Застаўся толькі гэты куфар і ўсё. Я яго на апошні момант пакідаю. Вы паглядзіце на гэта ўсё. Неідэнтыфікаваны амулет. Ідэнтыфікаваць. Магічная броня, конституция, скаундрел, агратургия. У нас, я думаю, что это финес и телекинез.
А, не, пачакаць, скаундрал нам нікому не патрэбны. Гэта, па сутнасці, вельмі такая дзіўная штука. Скаундрал, канешне, крутая рэч. Вось, калі вучыць яшчэ. Я не ведаю, дарэчы, чаму нашага персонажа не бачна. Яго, вось тут павінна быць бачна, яго нават палачкі бачна, але вось самого персонажа быццам няма. Вельмі дзіўна. Так, ну ладно. Это вельмі дзіўная у нас камбінацыя атрымаецца. Подкрадванне. Сопротивление в воде. 3.12. Кому больш за ўсё гэта будзе паляпшэннем? Не табе. О, вось, Лоис. Больш за ўсё. Яе прям звычайны прадмет увогуле. Так, у цябе на геамансера броня і аналагічна, блин, трошки менш. А, ён яшчэ і на сілу. Блин, лухта нейкая, не зброя. Ні туди, ні сюди. Так, можа быць, усё ж таки ўзяць яму. Гэта менш пашкоджанняў. Peasant's Curse. Мне не падабаецца назва. У назве праклён ёсць. Давайте. Ёсць праклёны якія? Не, яна просто так называецца. Давайте пакінем пакуль. Яна со слотом. Ну, в прынцыпе, пярэдняя таксама была. Я нават не ведаю. Трошки менш броні, але ёсць здольнасць на скаундрала. Не, вернем. Я б, можа быць, лепей... Знойдзем каму яшчэ апрануць. Выглядае файна. Просто здольнасць скаундрала, яна... Скаундрал гэта, па сутнасці, злодзей. То бок вы і хавацца можаце там лепей, і крыты ў спіну наносіць, вось такое. Каб я зараз не нахлусіў вам. Што он там дае увогуле у нас? Так. Скаундрал сам па сабе дае мадыфікатор крыта, то бок верагоднасць крыта і хуткасць перасоўвання. То бок яна, в прынцыпе, неблагая так-то. Вось, але... А не, пачакайце, гэта мадыфікатор, гэта колькі пашкоджанняў закрыты вы наносіце. Што, ў прынцыпе, вельмі няблага. Так, то бок таму жа Ифану гэта прям вельмі файная штука. У яго 20% верагоднасць крыта. Просто што ён тады губляе фінес, які базавыя пашкоджанні падвышае. І падвышае на 5%, што вам не гэта. Я ж правильно не памыліўся? Дзе ён там? Фінес. Так, 1 пункт плюс 5% пашкоджання. Так што тут яшчэ пытанне, што мне будзе лепей. Вітаю, гулец. Оп. Ай. Оттисни кнопку. Натиснули кнопку. Цудоўна. Так, у нас з'явіліся пасткі, але адчынілася, вось гэты дзверы адчыніліся. Проходим. Смажаная яшчурка. Не хацелася б смажаная яшчурка. І так апарат у нас. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за падпісачку, хто б ты ні быў. Так, вы паглядзіце, якая прыгажосць. Тут я бачу пацушка. Давайте з пацушком паразмаўляем. Ты не выглядаеш, як быццам бы ты заблукаў. Спытаць у пацука, ці ён кажа гэта саркастычна. Саркастычна? Не, зусім не. Я ніколі не саркастычны. Я? Не, ніколі. Нават не ў маленькай ступені. Сказаць пацуку, што ён усё яшчэ гучыць саркастычна. Я не. Я гучу абсалютна звычайна. Відавочна. Пацук робіць табе позірк адчаю. Дапамагі мне. Сказаць пацука, што ён ведае пра гэта месца. Яго вочы пашыраюцца. О, я не ведаю нічога аб гэтым месцы. І я не ведаю нічога пра гэтую крывавую розу, альбо ведьму, альбо гэтых мёртвых людзей. Карацей, усё мы будзем з ім размаўляць у адваротным парадку. Мы просто будзем задаваць пытанні, ён нам будзе адказваць негатыўныя адказы на тое, што пазітыўна. Не забываемся.
Чаму арыгана вялікая вавёрка у шаломе з нейкага чэрапа ездзіць на шкілеце коткі з вушамі? Так, яшчэ раз. Рэлефе, чаму у арыганы вялікая вавёрка ў шаломе з нейкага чэрапа ездзіць на шкілеце коткі з вушамі? Чаму у арыганы? Гэта ў мяне катаецца яна там, не? Я толькі не магу зараз паглядзець, там сір Лора. Дзе яна там? Вось яна там. Не магу. Вось там. Вось там стаіць. Ходзіць туды-сюды. Пра ўчорашні скрын з шаломам. Я не заўважыў. Я на скрыне не заўважыў, я толькі шаломы заўважыў. Я да сіра Лоры стаўлюся як да яшчэ 5-го персанажа ў паце. Так, спытаць пра гэтую неіснуючую крывавую розу. О так, правильно. Я так сабе збіраюся дапамагчы ўсёй інфармацыі, якую ты жадаеш, пакуль ты не робіш нічога для мяне. Палічыўшы, што яна ўсё яшчэ працягвае быць саркастычна. А чаму, пачакайце, Ифан размаўляе з ёй? Ну ладно, няхай размаўляе, проста што я думаў, я за Фейна размаўляю. Але не. Так, палічым, што яна ўсё яшчэ працягвае быць саркастычнай. Спытаць, што мы можам для яе зрабіць. Слухай, у мяне няма ніякай праблемы, якая значыць, што я не магу казаць праўду, і я не жадаю, каб ты мне дапамог яе вырашыць. Яна робіць выраз пыскі, быццам бы, разумееш? Спытаць, якое лячэнне можа такое вылечыць? Пацук робіць, дае табе вельмі глыбокі позірк, заклікаючы цябе вельмі уважліва паслухаць. Я не думаю, што праблема ў маёй галаве, і больш за тое, я не думаю, што праблема можа быць вырашана выкарыстаннем крыніцы. Я магу катэгарычна сказаць, што кароткі моцны шок ад чагосьці ад нейкага магічнага пераканання абсалютна бы не вырашыў маю праблему імгненна. І я не прапаную табе паглядзець на падтэкст таго, што ў тым, што я сказаў. Пытаць пацука, ці выкарыстанне магіі на яго не заб'е яго. Ён сказаў пра шок. Я магу маланкай яго пальнуць. Пацук кажа табе доўга на цябе глядзіць і спрабуе сказаць, ну, вядома, не. Давайте паглядзім. Так, закрываю вочки, падрыхтоўваецца да таго, што набліжаецца да яе. Пам-пам-пам. Наконт вавёркі. Сір Лора ходзіць за намі, вось яна. Ён, вавёрачка наша. Ён ходзіць за намі. Ён спрабуе выратаваць сусвет ад падзення вялікага жолудзя. Ён далучыўся да нас, карыстаючы намі як жывым шчытом ад таго, што можа нашкодзіць яму. Вось, так што, па сутнасці, мы яго проста ахоўнікі. І гэта ён вырашыў, так, гэта не мы, абсалютна. Мы падабаемся... Я не памятаю так, як... Куверкус. Вось так лічуць мёртвую котку. У меня есть пытанне. Ну можна пытанне толькі пра вялікі жолуд спытаць. Ну ладно, дасвідос. Не будем. Так, нам што? Нам маланкай шарахнуць, так? Лоис? Рыхтуйся, маланачка. Што? Стаўленне да Лоис змянілася. Ага, гэта не спрацавала. Пачакайце-ка, я што, неправільна зразумеў?
Мне благословление можна накласти? Я бы наклаў благословление, калі б яна не сказала про магічны шок. Давайте благословление просто, и все. И гэта я забила. Благословление я забиваю. Пачакайце-ка. Просто гэта два самых... Ну, самы лагічны быў скарыстаць благословление. Лячэнне я забіваю. Гэтага пацука забіваю ўсё. The rat's eye. I don't know anything about this place. Nor do I know anything about a blood road. Oh yes, that's right. I look. It makes a face that says, "Understand." The rat gives you a grey. I don't know Jeszcze what raz. the problem is in my head. And further to that, I don't think the problem could be unscrambled by the use of silver. Выкарыстаннем крыніцы. I can categorically state that a short, sharp shot with something of a magical persuasion would absolutely. Кароткі, востры шок. Чым-небудзь з магічнага пераканання. Ну, гэта ён можа саркастычна сказаць. Дакладней вырашыць мою праблему. Герой. Магія заб'е яе. Прапанаваць пацуку доўгае шчаслівага жыцця, а потым адгарнуцца. Гэта заб'е яе. Ну, справа ў тым, што якраз таки гэта заб'е, і мы гэта ведаем. Яна смерці сваёй жадае, альбо што? Я трошки не прасачыў тады за яе думкай. Просто гэта нават варыянт героя. He looks at you as if to say, Блин, ну ладно. Працягваем далей. Мы-то, падаецца, і з пацука можам рады даць. Просто мне цікава было што-небудзь з пацуком зрабіць. Яна вельмі арганічна глядзіцца ў гэтым свеце. Не разумею прэтэнзіі. Не, я думаю, што абсалютна на месца. Серлора ідэальна. О, пастку. Ну, гэта я заўважылі пасткі. Так, калодзеж. У першы час я памятаю, размовы з калодзежам не заўсёды добра скончваліся. Так. Ты падыходзіш да закінутага калодца і глядзіш уніз у яго беззубы чорны рот. Калі... Як толькі твоя галава перасекла мяжу, вы чуеце слабы голас, які перадаецца рэхам з глыбін. Жадае вады. Вады табе. У мяне ёсць вось гэтае. Закінем. Оп. На табе вады. Так. Калодзеж зноў запоўнены чыстай свежай вадою і халоднай вадою, але тое, што падымаецца на паверхню, хутка выпараецца, і так і хацелася бы, каб вы маглі напоўніць сваю ж смагу. Вы бачыце звязаныя рэшту трох трупаў, змяшаную масу костак, скуры, з якіх 3 чэрапа тырчаць. Яны звяртаюцца да цябе ва унісон, іх галасы перамяшаюцца. Дзякуй табе за ваду. Мы благословляем тебе за ваду. Мы дзякуем табе за сканчэнне катавання.
Варыянт адказа Фейна. Іх лёс такі же жудасны, як і быў наш. Спытаць, хто іх так, ну, хто іх так закатаваў. Кароль. Кароль, Бракус Рекс. Вар'ят з каронай. Спытаць, чаму Бракус Рекс так іх наказаў. Мы не задаволілі караля. Мы сказалі праўду. Угу. Сказали, что он не будзе святым. Ну, то бок, бо не атрымае боскасць. Вось оно што. Так разлавалі яго, а? Просто праўду сказалі яму. Вітаю, містер Сінкер. Вітанчыкі. Вітаю, прабай. Вітанкі ўсім. Такім чынам ён звязаў нашыя целы і пракляў нашыя гэтыя throats. Ну, карцей, рты. Браты Баладуры яны. Дзякуй табе за ваду. Благословляем тебе за ваду. Яны спытаюць у нас паслугу. Людзі Баладура павінны быць пахаваны з манетай. Угу. Дай нам монеты. Чым больш ты заплаціш, тым далей нас вознічы забярэ. Ну, карацей, у свет мёртвых. Давайте, чаму не? Давайте просто дадим 150 монеток, чаму бы не? У нас есть. Сколько у нас есть? У нас есть 4800. А, нет, так, усяго у нас 4800. Давайте 150 монет спокойно дадим ему. Я знову нас благословляють. Дай води, дай грошей, ну. І далі персонок ніякі. Laden with a burden of the coin you gave them, the brothers of Balador sink back to the bottom of the well. Whether they will find their kingdom or languish in the dark wet depths forever, you cannot foretell. Іх целы паглыбіліся зноў у глыбіні колодца, і невядома, ці яны адправяцца туды, куды, ну, у сваё пасмерце, ці не. Так, а вось гэта персонак цікавы. Сопротивление геомантия, сопротивление ядам и сопротивление огню. Цудоўная комбинация, мне падаецца. І яшчэ даволі нармальна так магічнай брані. У каго пярсцёнка няма. Так, тут у нас полностью. Можна нашаму яшчару даць. Няхай перакінеза трошки будзе. Просто так. Вось так вось, няма ў спісе Disco Elysium. Уяві сабе. Уже прайшлі дыска? Не, просто не закидывали. То бок калі стрым апошні быў, пасля гэтага не закидывали. Праблема хутчэй будзе з Disco Elysium, гэта даведацца, дзе... Ну, у мяне хутчэй за ўсё захаванне можа нават не быць таго, на якім мы скончылі. Таму што я зараз актыўна, калі ідзе пераклад. Я яшчэ сам паралельна праходжу, у мяне гігант, у мяне мільён захаванняў. Вось, у мяне прям мільён захаванняў. Яны ўжо даўно перапоўнілі месца, колькі можа ў Гоге змяшчацца, там паўгіга можа захаванняў. Таму што калі ты заходзіш у гульню і выходзіш з яе, яна аўтаматычна захоўваецца. А калі я пераправяраю рэчы, ці ўсё ў парадку, то яно стварае новае захаванне, атрымліваецца кожны раз. А мне бывае па 10 раз патрэбна праверыць штосьці. Так што там гіганцкая просто колькасць захаванняў, і, ну, просто знайсці старое захаванне будзе складана прям. Калі яно ёсць усё яшчэ. Бо я бы хацеў пачысціць увогуле. Але тэарэтычна магчыма. І мы можам, конечно, працягнуць з таго месца, дзе я, але без кантэксту гэта будзе вельмі складана, таму што я далёка забраўся. Я там 4-5 дзень зараз. Чакайце пераклад. Пераклад прыйдзецца прям пачакаць. Яно гульня гіганцкая, насамрэч. Я чым больш мы ім займаемся, тым больш разумею, наколькі яно. Я, скажем так, добра, што я недаацаніў Disco Elysium, так? Інакш я бы за гэта не ўзяўся. Реліквія стаіць каля ўвахода.
faintly crackles in the background. Так, паветра вакол зіхацячай рэліквіі напоўнены сілай, і крынічны бар'ер з крыніцы ціха патрэскавае на фоне. Выклікаць свае здольнасці крыніцы і сфокусавацца на рэліквіі. Гукі ад рэліквіі растуць, яны становяцца ўсё мацней, і яскравае святло пачынае свяціць з яго рун. Так, іскры пачынаюць распаўсюджвацца па паверхні, і яно разбіваецца як шкло. Добра. Толькі я крыніцу згубіў з-за гэтага. То бок у мяне зараз няма, прыйдзецца... І гэта ўсё, гэта канец гэтага сховішча. Ваза. О, вось гэтую цудоўна. Ідзе да Лоіс. Лоіс, можаш адразу вывучыць. Ланцужковая маланка. Але патрабуе крыніцу. У Лоіс ёсць месца, куды гэта ўвогуле вучыць? А, 2 пункта, каб запомніць. Блин, а я бы хацеў ёй пакінуць тое, што ў яе ёсць. Так, распаўсюджваецца да 8 разоў у 8-метровым радыусе і наносіць 59-65 пашкоджання паветрам кожнай цэлі. Просто калі ворагі блізка адзін да аднаго, гэта прям ультыматыўная халера. А з пацуком мы не знайшлі разгадку? Не. Я бачу, ён кажа пра крыніцу, магію крыніцы, нейкае перакананне крыніцы, ён кажа. Шакуючае перакананне крыніцай. Адзінае, што мне ў галаву прыходзіць, можа быць, яму патрэбна маланка, якая за крыніцу кастуецца. То бок вось гэтая, якая ў Лоіс зараз. Можам паспрабаваць. На ўваходзе ёсць бясконцая крыніца, мы можам ёй скарыстацца. Оп. Рукі тырана. Сабралі яшчэ адзін прадмет. Яно было праклятае. Ага, ну вось. Калі бы я атрымліваў сабе імунітэт ад усіх гэтых штук тырана, то можа быць яно... Просто мне падаецца, калі поўны сет апрануць, то тады яно можа працаваць разам. Але, на жаль, не. Мы там згарым нахрен. Пэўна, трэба ўвесь сет. Ну, ножкі мы, на жаль, не знойдзем, у нас просто не хапае параметраў. Так, давайте тады. Калі пацука, можа маланка выратаваць, якая скаставана крыніцай. У нас ёсць гэты заклён, мы яго ўжо атрымалі, так? Мы зараз пойдзем да ўвахода. Вось. А дзе ён? Ён вышэй быў, так? Давайте тады падымаемся наверх. Забяром там крыніцу. А, пачакайце, гэта не той месца. А, не-не-не. Крыніца была ў іншым месцы бясконцая. А ёсць у мяне хуткая тэлепартацыя туды-сюды? Не? Не, няма. Блин, вось халера. Просто мы маглі бы... Ну, яно просто прям нават не квест. Можна было бы ўсё роўно пацучку паспрабаваць дапамагчы, але... не атрымаецца. Ну ладно, ладно, глядзіце. О, пячора знайшлі. А вось і пячорка наша, якая мне патрэбна. На яе можна прайсці праз пляж з цмокам. Ідэальна. Мы ўсё роўна праз цмока пойдзем. Можна, калі ласка, просто тэлепартнуцца адсюль. Альбо.
Лабіринт просто ми пройшли, так? Є ніяка можливість вернутися просто назад. Stern eyes and a sterner face stare into your very soul. Under the inescapable... Another crawling rat, tracking your stinking paws beneath my nose. Vermin are not tolerated in my house. Begone! На мені статуя накричала, так. Я не збираюся отсюди заходити. Doubt my power. I merely wish... Оп, я нас телепортнув назад. Усьо. Ну, насамрэч ён зрабіў тое, што мы жадалі. Дякуємо велике. Так, я, може, не там пайшоў. Мне падаецца, я не там пайшоў. О, статуя нейкая, каля якой я не быў. Вось да яе мы і сходзім. Няўжо? Я тут увогуле не праходзіў. Як у мяне так атрымалася? Рэальна, я просто прапусціў гэтае месца. Няхай яны там ходзяць, там нічога такога няма. Опа, я трапіў у бойку. А дзе? Пачакайце-ка. Ау. Ау. Это зусім не тое, што я чакаў. Так, усе ў бойцы, так? Ну ладно, давайте тады. Разваліваючыся геамант. 6-го ўзроўня. Яны, па ідэі, для мяне ўвогуле не праблема павінна быць. Так. Толькі ўсё Фейну зараз застанецца. Вось у чым праблема. Так. Фейн заўсёды можа мёртвым прыкінуцца. У гэтым ёсць плюс. Я просто не чакаў бойкі тут зусім. Калі б такая справа была бы, я бы, можа, вось тут прыйшоў бы. Давай, Фейн, суперновай і прыкінемся мёртвым. Альбо не. Я нават не ведаю. Прыкінемся мёртвым. Нас тут няма. Усё, конец ходу. Якога я ўзроўня? Я 10-7-га. Падаецца. Так, 7-га. Яны павінны быць не праблема, але іх тут даволі шмат. Я трошкі не чакаў такога. Ого! Ну гэта хаця бы тэлепартуецца. Праклён на Лоис наклаў. Ау. Это нормально так болюче. А Фейн хіба не ўжо мёртвы і прыкідваецца жывым? Не, так гэта ж патрэбна... Яму наадварот зручна. Ён мёртвы, ён можа прыкінуцца мёртвым. Таму што ён выглядае як мёртвы. Усё лагічна. Давайте на Лоис накладзем лячэнне. Там яшчэ адзін увогуле вельмі далёка. Але ў гэтай гульні нават першы ўзровень розніцы, адзін ўзровень розніцы можна моцна ўплывае на камфорт. Так, гэта праўда. Так. Вельмі дастаецца зараз Лоис і Ифану. Давайте пазбавімся ад креаманта. -1. Пазбаўляемся ад мелкіх цэляў зараз. Ну, у сэнсе, што не здаравеннага будзем біць, а вось гэтых усіх. Так. Яны адчапіліся ад Фейна, і гэта добра. Фейн, ты можаш бахнуць нешта?
Фаерболом пожадана у кого-небудь. Ось так. Удобно. Ёсць, трапілі, і нават не падпалілі нічога больш. Давайте хуткасць на Фейна. Я адбягу ў бок, каб сам себе не падпаліць. І ўсё, адпачынак. О, блин, тут яшчэ персонаж быў, я не заўважыў. Аграмант. Маланкай херакнуў у нашага Фейна. А можна не, адчапіся. Я лічу, што нежыць гэта мёртвыя, якія пракідваюцца жывымі. Я думаю, гульня з табой не пагадзіцца. Так, аднаго пракінулі. Ён гарыць, ён памрэ. А вось гэты... Давайте яго пракінем. Цудоўна. Мінус 2 пад кантролем нашым. Лоіс пакуль трымаецца. Праблема з Лоіс зараз, што калі яна неўдала адыдзе, яна ўпадзе проста. Пашасціла. Добра, цудоўна. Гэта тое, што патрэбна. Так, давайте-ка... Зноў жа, фокусуемся на іншых, на мелкіх цэлях. Ой, я трошки зачапіў чырвонага прынца. Так, Фейн там усё яшчэ дастаецца, Фейн неўдалым месца стаіць. Адчапіся, калі ласка. Фейн, Іфан, на жаль, не бачыць нікога, акрамя здаравяка гэтага. Але ён можа за бясплатна перасоўвацца. Блин, ён замёрз? Што ён замёрз? А чаму ён замёрз? А, гэта пракляты лёд. Вось жа халера. Так. Мне патрэбна атруціць сябе. Атруцілі. Цудоўна, працягваем рух. І пальем сябе вадою. Толькі я стаў каля бочкі з агнём. Гэта мінус. Ау. Фейн зараз ад'едзе. Я магу нешта зрабіць? А ў нежці ёсць сваё басство? Я забылася. Ну, перад намі паўстала нехта там. Карацей, знаёмая наша. У Фейна можа быць сваё. Прям сваё басство. Так, а гэтага чала я не забіў, так? Я зараз памылку зрабіў трохі. Не падпаліў яго нават. Блин, Фейну там балюча прям. Неудалае месца. Я магу, конечно, телепортаваць Фейна адтуль просто, каб выратаваць, таму што ён у стане зараз знаходзіцца. Фейну хутчэй усё кабзда будзе. Калі я яго телепортну, я яго сам магу забіць. Вельмі неўдала. Так, у такое я не могу трапить, вось у гэтую могу паспрабаваць накидать. Давайте забивать их по чарзе. Минус 1. Далей. Потушим, хотя бы паспрабуем потушить нашего Фейна. И он хотя бы не горыть. Один статус его сняли. И броню на его накласти. Магічную. Оп. Зняли яшчэ статус. Цудоўна. Може бути, він протягне трошки. Так, Фейн живий. Нейким цудом. Треба придумати далі. Давай, накладывай на себе броню. Очищай розум. І збігаємо. Трошки. Ми нікого з їх не бачимо, так?
А, мне пунктаў дзеяння не хапае. Ладно, застаемся тут. Просто гэта ўсё можа выбухнуць, і я не жадаю, каб выбухнула разам з Фейнам. Фейн зараз супраціўся смерці, ён бы зараз помер. Прям 100%. Ён перажыў забойство. Што б такога зрабіць-то? Подпалили. Фейн, калі ласка, трымай броню. Узмацнілі. Фейн яшчэ, можа быць, працягне штосьці. Штосьці да паробіць. Давайте за яшчу распушчуся. Униз. Оп. А чаму я яго не магу атакаваць па магчымасці? Ён жа прабег міма мяне. А чаму рэў? Адчапіся. Шалёны. Так, што я магу, што я магу? Давайте асляпленне на яго накладзем. Оп. Не халера, ты не можаш больш зарабіць. Можа быць, мы да сябе можам сюды наверх кагосьці яшчэ падняць. А гэта ремансер... Не, няхай ён унізе там будзе. Так, і ад гэтага пазбавіліся. Цудоўна. Засталося ўсяго 2 ворага. Паскарэнне. Давайте накидывать. Мы позбавимся ад ремансера и потом возьмем як цель вось гэтага Войд Волкена. Пачвару бездані. Ау. Фейн, ты ўсё яшчэ жывы. Цудоўна. Фейн яшчэ жыве. Мне атрымаецца... Давайте вогненной стралой скарыстаемся. Вось так. Амаль забіў. Гэтая пачвара прям паўсюль лазіць. Здзяўбла. Так, лячэнне на Лойс. Лойс працягвае трымацца. У яе ўсё ў парадку. І даб'ем аэрамансера. Цудоўна. Мінус аэрамансер. У нас пакуль неблага. Неблага ўсё атрымліваецца. Нас застаўся толькі вось гэты асабісты вораг. Чвара бездані. Я магу пракляты... Там пракляты лёд, створаны гэтай пачвары. Я магу яго пераўтворыць у праклятае полымя? Не? Некраполымя. Не, падаецца, звычайнае полымя атрымалася з гэтага. Так, звычайнае полымя. Раз. Працягваем настрэльваць. Нормально, нормально. Амаль. Цудоўна. Па сутнасці, калі ён адзін, ён не прадстаўляе аніякай пагрозы. Мы можам яго нават апракінуць, падаецца, так? Оп, апракінулі. Цудоўна. І падымаемся да яго наверх. Я зараз нават на нашага... Блін, я з-за дыма не бачу нашага чырвонага прынца. Оп, застанелі яшчэ. Вось табе яшчэ. Зараз настраляем яму з усіх бакоў. Готово. Лёгка.
адпачынак і ўсе, калі ласка, прыходзьце ў сябе. Оп, там паслізваюцца ўсе. Пачакаем, пакуль уся паці збярэцца. Давайте зробім зараз перапынак. Я хуценька паснедаю і яшчэ зробім рэкламны блок, каб пазбавіцца ад прэролаў рэкламы на твічы. Ось, каб ад нас адчапіліся. І будзем пасля гэтага працягваць, паразмаўляем з іншымі персанажамі. Ці ў першы раз я праходжу? Так і не. Я вельмі шмат разоў праходзіў першы акт, калі гульня была ў раннім доступе, і пасля гэтага я не гуляў. Таму першы акт вось гэтыя падзеі я ведаю, а далей пасля першага акта я не ведаю нічога. Амаль нічога, там адзін раз я забраўся далей за першы акт. Так. Угу. Я там абмеркаванне пра Іфана зачытваць не вельмі буду, ну ўвогуле пра персанажаў, таму што і так вядома. Давайте робім перапынак, зараз вярнуся.
Усё, вярнуўся. Твіч ад нас адчапіўся. На бліжэйшую гадзінку. Што робім? Мы зараз ідзем да цмока увогуле. Мы тут міма праходзілі, так атрымалася, што на нас напалі па дарозе. Можа, я міма трапіў, не? О, я не туды пайшоў. Вось у чым справа. Ладно. Давайте тады адсюль лут забіраць і потым пойдзем далей. А, персонажы вырашылі не размаўляць больш. Персонажы вырашылі, што... Ну, там была размова наконт бойкі, яна знікла. Вырашылі, што хопіць з іх размовы. Новыя рэцэпты. Вы паглядзіце. Шыту, у якога ёсць верагоднасць блока. 10%. Мы гэта дакладна даем чырвонаму прынцу. Ідэнтыфікуем гэтыя пярсцёнкі яшчэ. Это можна проста забраць, таксама забраць. Паляўнічы, гэта ідзе іфану, без пытанняў. Піракінез і супраціўленне паветру. І мы гэта забіраем сабе. Гэта мы забіраем, а даем, можа быць, адразу чырвонаму прынцу, таму што там на канстытуцыю, а канстытуцыя ў нас усё ж такі больш для ваяра, правильно? Але яна, в прынцыпе, каму заўгодна пойдзе. Так, калі падумаць. Так, у гэтых ужо не тое, каб штосьці ёсць. Так, астатнія больш сумныя ў гэтым сэнсе. Мне падавалася, у гульні є люстэрка, які можна рэдагаваць персонажаў. Яно ёсць, толькі на караблі. І што яно ў сутарэнні пад турэмнай кухні, дзе мы біліся за тытул абранага, але яго там няма. Яно там было ў дапаўненні. У раннім доступе дакладна. Калі ты не гуляла ў ранні доступ, то тады я не ведаю, адкуль ты пра гэта ведаеш. Забираем. Your gaze wanders over the solemn... Яшчэ адна статуя, каля якой патэнцыйна маглі бы атрымаць сабе прадбачанне у гэтым самым за сваім богам. Так, я ўжо зразумеў, што я не тое месца іду, нам патрэбна вось сюды. Вось гэта шлях да цмока. Я каля самага ўвахода не той бок пайшоў. Нешта загаворваюся сёння. Як заўсёды, у прынцыпе. Пачакаем, пакуль уся паці нагоніць нас. Вы паглядзіце, як хуценька яны бягуць, калі адстаюць. Не? Оп, брррр. Формула. Вось, іфан там. Усё нагналі. Зараз будзе цмок. Бачыце, там на выспе, на беразе? Я отсюда не могу так камеру поставить цудоўна. На березе есть цмок у ланцугах. Зараз будем разбираться.
frozen ground in the middle of a swamp. What's going on? Смог? Ти як? A winter dragon. The dragon stares you down with flinty, intelligent eyes. He tries to speak. Смог but he глядзіць на цябе зверху ўніз сваімі разумнымі вачыма. Ён спрабуе размаўляць, але яго пашча сцягнута ланцугамі. Тымі ж самымі ланцугамі, якія прывязалі яго да слупоў. Добра, калі мы жадаем з ім паразмаўляць, нам патрэбна вынесці слупы. Усё проста, правильно? unreadable glyphs mantle this ancient А, pillar. Гліфы, які немагчыма амаль прачытаць, знаходзяцца на гэтым старажытным слупе. Прапісаны, як гэта, убітыя скрозь гэтыя тоўстыя жалезныя ланцугі. Гэтыя ланцугі прывязалі дракона Цмока вельмі моцна, ну, скажем так. Так, вельмі гэтыя фразы пабудаваныя, ну вас нахрен час ад часу. Тады мы іх разносім. Все просто, правильно? Дзе там, няхай чырвоны... А, дарэчы, я ж там атрымаў сабе шчыт. Чаго я тут? Шчыт тое ж самае, што ў мяне, акрамя таго, што ён дае шанс блока. Я думаю, шанс блока мацней за нашу там плюс 1 персерверанс. Персерверанс это у нас што? А, гэта вось назад адбівае пашкоджанне. А, не, гэта колькі брані мы вяртаем, калі нас у розныя статусы ставяць. Настойлівасць. Ну, такое тады. Вось трампнасць не блага, але таксама не вельмі не абавязкова. Смока выпушчаем. Давайте просто заклёнем. Упс. Подпаліў себе. Тут, у принципе, полумя не такая уж и великая проблема, я скажу. Коли наоколо так холодно. Так, перед гэтым мы захаваемся. Я не памятаю, што будзе. Мне падавалася, што я з ім нават прям змагацца буду. Вызвалены Цмок выглядае слабым і хворым. Калі вы набліжаецеся, ён расцягвае свае стомленыя крылы слаба і вельмі уважліва глядзіць на цябе. Замёрзлыя слёзы бачны ў яго вачах. Моя падзяка за тваё намаганне, сябра. Але зараз я не такі ж, не больш вольны, чым я быў толькі што ў гэтых ланцугах. Калі ласка, дапамагі мне знайсці маю сапраўдную свабоду, каб абудзіць мяне з бясконцага спячкі. Але вядома, за гэтага ты хутчэй за ўсё і стаіш перада мною. Слейн гэта ён, паклікаў лорда смерці. І вось ты тут. Ці гэта супадзенне? Так, сказаць, што гэта супадзенне. Тры варыянты. Першы, сказаць Слейну, што гэта супадзенне. Мы не збіраемся забіраць яго душу. Другое. Сумна пасмяяцца. Мы самі выклікалі смерць, і зараз гэта самае. І зараз яна ў нас ідзе па пятам. І варыянт Андеда. Усміхнуцца з загадкавай усмешкай. Вы ведаеце трошкі аб смерці так же сама, як і пра жыццё. А не атрымаецца як з пацуком? Ну, спадзяюся, з якім пацуком? Які ў мяне, якога я маланкай херачыў? Давайте вариант Андеда. Па выглядзе мой лёс, гэта не тое, што я сам сабе магу выклікаць.
Моя душа привязана до послухмяности. Stand and thrall to her every whim. Я позбавлен своей крыницы одной из самой вар'яцкай з ведьм. Я повинен виконувати кожний яе загад. Їй тільки потрібно загадати, і потім моє тіло погодняється. Питаць, хто гэта зрабіў. Rebecca, Ведьма Радека. love with her once. Калісьці я кахаў яе. Smallest slight, really a trifle, she wielded a purging wand against me, enslaving me to her. За малейшую... Now only my voice remains. За самую маленькую, неважную рэч, яна накіравала на мяне ачышаючую палачку і як гэта, падпарадкавала мяне сваёй волі. Толькі зараз толькі мой голас застаецца маім. Сказаць, чаму яна закавала яго тут. Што я зрабіў з падпаленымі свінкамі, я іх усіх вылечыў. Я за гэтага палачку прадзяўбаў сваю. У мяне, па сутнасці, палачка, якая патрэбна мяне па галоўнаму квесту, была прадзяўбана на свінняў. Таму што я нешта не заўважыў, што ёй зарады, што яна можа скончыцца. Так. Навошта ведьма пакінула цябе тут? She trekked far underground beneath a nearby tower, seeking ingredients for her vile potion. Яна пайшла глыбока пад бліжэйшую вежу, шукала інгрэдыенты для яе зелляў. I can feel her dark heart beating within my own, even from here. Я нават адчуваю, як яе цёмнае сэрца б'ецца разам са маім, нават адсюль. Я чакаю яе вяртання. Але я лепей чакаў смерць, чым пабачыць яе зноў яе твар. Выказаць свае шкадаванні. The dragon sniffs and rakes at the ground with one razor-sharp talon. A thought cannot mend a soul, Думка не можа вылікаваць душу. cannot heal. Малітва не можа вылечыць тое, што было знішчана. Talk to Ты кажаш гэта, каб супакоіць сябе, не мяне. Спытаць, што мы можам зрабіць, каб выратаваць яго. That you would even ask such a question of a stranger already in your debt. There is much goodness within you, but this task would not be easy. The Так. decades of anyone. Нават спытаць такое пытанне ў незнаёмца, які ўжо табе павінны. У табе шмат дабрыні. Але гэтая задача будзе непроста. Радека вельмі разумная. Мыш для твоей... это самое... каток для твоей мыши. She consumed all my soul. Яна паглынула ўсю мою крыніцу з ачышчаючай палачкай. She has Пакуль у яе яна ёсць. У яе ёсць поўны кантроль надо мною. Калі ты можаш вярнуць яе мне, я зноў буду вольны. Так, скажи, што мы вернем. Я памятаю, што там падстава. Яна нам... Мы станем, па сутнасці, выконваць тое, што яна нам скажа, калі мы пагадзімся. Ну, я памятаю, нешта такое у мяне смутна ў галаве ёсць. Даўно было. Книгу с любым навыком элементарной магии можно получать практично с любой книгой не элементарных навыков, каб атрымаць унікальную книгу навыкаў, якой няма ў продажы. Потым, можа быць, паэксперыментую. У мяне зараз даволі абмежаваная колькасць кніг. Большасць кніг я ожидаю, я бы паўторкі пачаў так рабіць. Так. Ну давайте скажем, што мы пашукаем. and whatever aid I can then offer to you. Добра. Пытанне толькі, дзе там гэтая вежа ўжо, я не памятаю. О, прасючок. Толькі давайте пакуль не туды, а пойдзем, у нас ёсць яшчэ некалькі... О, яшчэ одна пячора. Боже, колькі ўсяго. Так, ёсць, я бачыў уваход тут у пячору пірата. Спачатку мы ідзем туды. Таму што ён нам вінны нейкія артефакты. Оп. Персонаж, вы где там? Разляглись яны там. Давайте.
Я розумію, то поки яны вырашылі не абыходзіць ні халеры, яны вырашылі паляжаць. Я разумею, так. Бачно. Ну, пачакаем. У прынцыпе, калі б я, можа, зайшоў, яны бы адразу да мяне тэлепартнуліся, правильно? Так. Так і спрацавала. Знайшлі месца. Тут трохі пастак, мне падаецца, не? Мне аднаму так падаецца? Так. Ведаеце што? Чырвоны прынц. Тебе уключи лута гоблина, калі ласка. Оп. Оп. Я могу выкинуть. Гэта нічога не каштуе амаль. Оп. Ёсць. Для Ифана, дарэчы, был прадмет. Так, это тут абавязкова Ифану пойдзе. Дзе у нас тут за 6? Вось гэта. Цудоўна. Што-небудзь яшчэ такое я прыносіў, не? 13,9. Гэта можна ў продаж адпраўляць, падаецца, так. У Гандаль і Ифану. Цудоўна. Пойдзе на продаж. Чырвоны прынц, у цябе нешта перагруз. Фейн можа па атруці пашвэндацца. Гэта хутчэй, каб не актываваць пасткі. То бок моя ідэя хутчэй была ў тым, каб я ж не ўсё бачу, у мяне... Пасткі дакладна. Тут дакладна памятаю гэта месца. Блин. Ну вось за гэтага. То бок пастка тут ёсць. Пасткі ёсць, але потым яны знікаюць, так? І каб не прадзяўбацца, я наадварот забіраю полымя. Вось гэта ўсё. Вось гэта я хацеў пазбегнуць. Вось у гэта моя праблема была. Так, чырвоны прынц, зараз можаш ужо даставаць свае гэтыя хреновіны. Давайте 2. Што так месца займаюць шмат. Ідэя карацей была такая, пазбавіцца ад бочак, каб менш выбухала. Так, а туды мы кінем каменьчык. Оп, і ён заблакуе. Тут же любой прадмет падыдзе, так? Ёсць. Гэта мы сабе забіраем. Так, пачакайце-ка, ведьма будзе тут. Я памятаю, што на высокай складанасці яна была жэсцю. Это, по-моему, самая складаная бойка ва ўсім першым акце. На высокай складанасці. Адна з самых складаных. Можа быць толькі чарвяк у канцы. Это я памятаю. Я думаў, што я тут у пячору гэтага зайду. Пірата. Але не. Это не яно. Так, раз такая справа. Разделяем усіх. До ведьмы не падыходзім пакуль. Радека няхай будзе там. Ифана вось сюды. Лоис вось сюды. Чырвоны прынц. Я не памятаю, дзе з'яўляюцца гэтыя чэлікі. Там, ну, яна будзе цэлая армія можа прызываць. Я пакуль усіх пакіну плюс-мінус тут. А файнам пайду размаўляць. Высокая жанчына стаіць сярод цэлага поля трупаў. Некаторыя свежыя, некаторыя старажытныя. Сарваная скура вісіць з чарапоў, а некаторыя напоўнены чарвямі.
bitten lips parting into a Женщина поворачивается до тебе, small bunch of black red закусывая губу, preparing to curtsy. якая ператвараецца ў усмешку. Яна бярэ, яна хавае невялічкую частку чырвона-чорных руж у як это скараную, як это, страп. Это кавалак скуры, гэта па сутнасці яе як шлейка, ось. На сваім правым хіп, божух, на словы. Сцягно, вось. На сваім сцягне. І працягвае табе руку. Так. Два варыянты: паціснуць ёй руку, альбо дрымацца ад яе падалей. Добры план был бы дрымацца падалей. Давайте ўзяцца за руку, паглядзім, што будзе. She lowers herself slowly, deeply holding your gaze. Her hand is Яна soft павольна and апускаецца. delicate. Глядзіць, так, утрымлівае твой позірк. Яе рука делікатная. Ну, яе дотык асцярожны. As she rises up to Калі her яна feet, падымаецца she зноў, somehow to close in around you. у цябе з'явіцца адчуванне, што трупы навокал да цябе наблізіліся. Тры варыянты. Глыбока дыхаць і спытаць яе імя. Другое, аглянуцца навокал яе, спытаць, ці не адчуваецца гэта месца клаўстрафобным навокал. Трэцяе, змагацца з жаданнем збегчы і прадставіцца. Спытаць яе імя, давайте. She peers closely at you, a shrewd smile playing about her lips. Так. Яна набліжаецца бліжэй. Усмешка грае на яе вуснах. Ага, не ведаю яе. Так. Мы пазнаем, у нас ёсць, з-за таго, што мы навуковец там увесь такі, мы пазнаем, як гэта, чант. Чант гэта ўвогуле па тыпу як святое песень, я не ведаю, песнапенне, у сэнсе, што гэта святая нейкая херня, вядомага культа чорнага кальца. Радека заўважае пазнаванне ў вашых вачах. Добра, вельмі добра, каточак. Я магу уявіць, што ты тут па той же самай нагодзе, што і я. She pats the bouquet at her hip. Яна паказвае на букетку на сваім сцягне. Але ты занадта позна. Гэта ружы ўжо належаць мне. Падаецца, нам прыйдзецца знайсці іншы шлях, каб атрымаць цябе занятым. Яна вельмі націск робіць на слова занятым. Варыянты. Не будзем яе рамансіць. Я памятаю, што рамансы яе да добрага нічога не даводзіць. Вось што я памятаю. Першы варыянт. Заўважыць, як засцёжкі на яе на яе касцюме, як яны ўціскаюцца ў яе карамельную скуру. Сказаць, што яна мае нашу ўвагу. Другі варыянт. Нам не падабаецца, як яна глядзіць на нас, падрыхтаваць сваю зброю, калі спатрэбіцца. Сказаць, што мы ведаем ідэальны варыянт. Мы хацелі бы абмеркаваць Смока Слейна. Чацвёрты варыянт. Сказаць, што мы не ведаем, пра што яна кажа, якія ружы. Пятае. Сказаць, што ў нас няма часу на гэта і нам трэба ісці. Так. Я не думаю, што мне гэтыя падказкі патрэбны. Па-першае, у нас ёсць была кніга, якая гэта тлумачыла. Па-другое, гэта ж прыкалдой самой гульні, ты сам для сябе адчыняеш рэцэпты ўсе і разбіраешся ў ёй. Тым больш, што я не тое, каб мне была прям неабхода. Я не на высокай складанасці гуляю зараз.
Калі б я гуляў на высокай складанасці, можа быць, гэта ўсё важна было бы рабіць, пры гэтым я скажу, што не, я першы акт праходзіў, ну, карыстаўся стрэламі там і дадатковымі штукамі, але гэта ўсё было не абавязкова. Праблема была не ў гэтым. Гэта было правільна абраць сабе суперніка на наступную бойку. Вось гэта было самае складанае. На высокай складанасці. Падрыхтаваць зброю на ўсякі выпадак. Да ладно, расслабімся. Это апошняе, што было ў мяне, прыйшло бы мне ў галаву. Bites her lip and leans in close. Яна прыкусвае свае вусны і набліжаецца бліжэй. As she whispers, you almost forget where you are. Калі б яе і непакоіў твар без плоці, які яна заўважае, яна ўвогуле, як гэта, калі гэта яе бянтэжыла бы, то вы нічога такога не заўважылі. Яна шэпча, і вы амаль забыліся, дзе вы знаходзіцеся. Я знаходжу цябе даволі смачным. Так. Это дрэнная ідэя. Калі нешта хоць і з'яўляецца дрэнным, гэта не значыць, што ты не павінен гэтага рабіць. She presses her lips to yours. Her mouth is soft, her breath sweet. Добра, яна на нас гэта самае Then, смокчамся карацей. teeth raking Чат. softly across your tongue. Угу. Suddenly, her grip tightens around you. She's holding you Потым яна нас сціскае. hard enough to crush you. Her lips remain locked on your hard. Яна моцна нас трымае, занадта моцна. Дастаткова моцна, каб раздавіць нас. Так. Мы спрабуем адарвацца, але яна нас не You адпускае. hear a low hum, getting louder. Before Мгм. you realize Ось. what's happening, winged insects pour from her throat down your Мы смокчамся, але нешта дрэнна скончваецца гэта для нас. buzzing mass, more by the second. Suddenly, all at once, Так. it starts stinging you. Вы чуеце гук, які становіцца ўсё мацней, потым вы разумееце, што адбываецца. Насякомыя ляцяць з яе рта у ваш. Яны рыкашэцяць вакол вашага рта, і мокрая маса, мокрая грукочучая маса становіцца ўсё больш з кожнай секундай. Раптоўна, быццам бы яны пачынаюць спяваць унутры вас. Адштурхнуць яе самай з усёй сваёй сілай. She stumbles back a few paces and wipes her mouth. Яна робіць некалькі крокаў назад і выцірае свой рот. Смачна. Мгм. Так. Ты ведаеш, чаму тут толькі тут растуць крывавыя ружы? Сказаць, што гэта за трупаў? Крывавыя ружы растуць толькі ў зямле, якой шмат трупаў. Ёй спатрэбіцца больш руж хутка. Ты не... Вядома, ты не будзеш вельмі падыходзячым кампостам, але ты хоць нікому не распавядзеш, што ты тут знайшоў. Ну і вось я сабе атрымаў атруту ў пачатку. Пашкоджанне, які мы носім на мінус 35%. І гэта на 5 гадоў. Ладно. Так. Накладываем на себе статусы. Может быть, на апошні ход мы просто збяжым, я прапаную. Я памятаю, што важна забіць яе як мага хутчэй. Не памятаю з-за чаго, таму што, ну, тыпу, альбо ворагі бясконца, альбо штось такое, карацей, лепей змагацца з ёй першую чаргу. Але я зноў жа кажу, гэта прям сур'ёзны вораг. Альбо жукі першую чаргу павінны быць забіты. Не памятаю, на высокай складанасці гэта спроба, шмат спроб было, каб забіць. Лячэнне на Фейна наклалі. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Ад чырвонага прынца давайте просто пакуль кінем меч. Так.
А чаму іх гэта аслабіла? Угу. Усё лячэнне яны будуць атрымліваць ад гэтага пашкоджання. А чаму яны пачалі атрымалі гэты статус? Цікава. Давайте пакуль рывок просто зробім. Каб абараніць Фейна. А я займуся жукамі. Лепей нават вось гэтага нават у першую чаргу. Раз. Давайте прокинем яго. Оп, вырубілі аднаго. Так, магічная броня не только б наша праблема была. Я подойду сюды і накладу яшчэ. На жаль, не бачу усіх персонажаў. Вось за чаго яе патрэбна было ў першую чаргу біць. Яна ачараванне наклала. Вось жа ж ты. Так, неяк знайсці кропку, дзе можна дваіх зачапіць. Вось так. Яна наклала кантроль на чырвонага прынца. Вось чаму яе патрэбна было ў першую чаргу выносіць. Добра. Так, і мы зараз прыкидываемся мёртвым, таму што Фейну зараз больш за ўсіх дастанецца. Ачараванне, так. А у нас ёсць чым яго здымаць-то? Мне падаецца, няма. Так-то. Так, минус один ворог. Это ворог пропусць свой ход. Чырвоны прынц, на колькі гэта? Яшчэ на один ход будзе, так? Ну добра, што зноў жа, калі мы можам, калі у нас дастаткова пашкоджанняў, варта выносіць мелкія цэлі, таму што гэта будзе менш пашкоджанняў увогуле. Так. Холера. Так, ну ладно. По крыху. Давайте вось гэтага жука. На ім сканцэнтруемся. Калі атрымаюцца ўсе тры зарады, мы на яго закінем. Так. Трошки ахалоджаны. Лячэнне на сябе. Ёсць. Плюются яны там. І ход кожны раз праблема будзе, так? Ланцугі болі. Яна звязала сябе і Лоіс. І, по-моему, кожны раз, калі я буду наносіць пашкоджанне гэтай самай ёй, я адначасова буду наносіць пашкоджанне Лоіс. І наадварот жа, по-моему. Не памятаю. Так. Гэтыя трупы, вы же андеды ўсе, правильно? Так. Атрута моя не дапаможа. Боже, ну што б такога зрабіць-то? Мы можем, конечно, продолжать все наши статусы далей. За Фейна. Альбо не варта. Мне варыянт ёсць зараз падняцца і што-небудзь парабіць, так? Альбо працягваць ляжаць. Працягваць ляжаць, у нас рэгенерацыя на нас накладзена. Яна яшчэ ход будзе, так? Што у нас яшчэ? Да нічога насамрэч. У нас не толькі шмат чаго Фейн можа зрабіць. Адзінае, што ў яго ёсць палачкі, так? І калі ён падымецца, ён пачне атрымаць пашкоджанне, таму што ўсе вырашаць яго атакаваць. Усе, хто паблізу ёсць. Так што тут яшчэ пад пытаннем. Добра, файна было бы, каб з чырвонага прынца статус яго зняўся. Таму што ён яшчэ адзін ход правядзе вось так, як ён ёсць. Не, давайте проляжем яшчэ ход.
Так. Ось гэтага ворага. Давайте выносім ворага, працягваем. Так, той замацаваны. У гэтага яшчэ даволі шмат. Чым больш ворагаў вынесем, тым лепей. Так, шчыт прыляцеў. Балюча. Гэта прям балюча. А, ён... Ачараваны чырвоны прынц яшчэ і карыстаецца нашымі жа прадметамі. Пачвара такі. Ух ты. Шмуррэў. Так, асляпленне. Ёсць. Цудоўна. Гэта нічога не бачаць. Броню льда давайте на Ифана. І ўсё, на гэтым скончым ход. Чырвоны прынц. Не, нормально, у чырвонага прынца не ўсё так дрэнна. Нягледзячы на тое, што па яму актыўна атакуюць, і ён не пад нашым кантролем зараз. Оп, гэта і упаў яшчэ. Цудоўна. Чырвонага прынца нам назад прынеслі. І маланкай жахнулі па яму. Так, вось зараз час падымацца. Калі ласка стане вось тут. І выбухне. Цудоўна, яны гэтага не чакалі. Ёсць мінус жук адзін. Гэта казуркі клятыя. Так, вось тут пытанне. Можа варта палячыць нашага чырвонага прынца? Так. Знялі з яго статус. Яшчэ адпачынак ён атрымаў. І у нас яшчэ ёсць хады. Там ёсць ляжачая цэль, які прапусціць проста свой ход, так? І ёсць аслеплены. Асляпленне будзе яшчэ пэўны час перашкаджаць ім, так што, я думаю, можа быць нават абраць іншы цэль. Альбо наткненне кінуць. Давайте наткненне кінем на ўсю групоўку. Ёсць. Вось так. І стрэлы полымя возьмем. Намест таго, каб рабіць нешта карыснае, мы будзем рабіць розныя дзіўныя рэчы. І небачным яшчэ станем. Так, чырвоны прынц атрымаў хваробу і прапусціў свой ход, таму што яго стан. Чырвоны прынц Фейна ўжо пабіліся. Прыкладна так. Гэтая жанчына можа кантраляваць персанажаў маіх. Я зараз спрабую, замест таго, каб атакаваць яе, я спрабую пазбавіцца як ад мага большай колькасці ворагаў. Гэта працуе, калі ты можаш сабе дазволіць выносіць мелкіх даволі хутка, дастаткова хутка. То гэта мае больш сэнсу, таму што вас тады не накрые. Але калі вы не можаце, вам патрэбна за мінімальную колькасць хадоў вынесці самую моцную цэль, якая больш за ўсё вам наносіць, пашкоджанне ўвогуле. Залежыць ад таго, на якой складанасці вы гуляеце, што вы можете сабе дазволіць увогуле. Так, давайте броню накладем на ўсіх. На Фейн накладывае статус, які яму пофіг. Цудоўна. Мне падабаецца. Вынесці гэтага жука, альбо медата. Давайте нейкую цэль, трэба выносіць іх, як мага хутчэй. Раз стрэл, два стрэл. Мінус яшчэ вораг. Менш хадоў яны зробяць. Ты у нас. Няма чаго рабіць увогуле. Давай страляць. Оп. Нормально. Накидываем. Гэта згарэў на працы. Цудоўна. Застаўся жук і адзін зомбі. І яна, вядома. Толькі зараз яна звязала ланцугамі. Мне цікава, гэтыя ланцугі можна разрываць ці не? Паглядзім. Жучок альбо гэты мелкі. Гэты мелкі.
Заморозілі яго яшчэ. І ён прапусціць свой ход. Цудоўна. Спадарыне, ланцуг знік. Цудоўна. А не забівай мне Фейна, калі ласка. Я жадаю за яго яшчэ пагуляць. Калі ланцугі зніклі, мы можам пачаць ёй настрэльваць. О, Фейн полностью пропустил свой ход. Фейн. На яго регенерацию яшчэ наклалі. Што бы мне такога зрабіць? Фейн. У мяне ж няма лячэння, па сутнасці. І адзіны я такі ёсць. Гэта... Я такі ёсць у Фейна. То бок, Фейн зараз памрэ ў любым выпадку. Што б я не рабіў. Таму што ў яго некраполамі і регенерацыя на ім яшчэ. Ён памірае. Я магу выкарыстоўваць прадмет тыпу там баначкі з лячэннем на кагосьці яшчэ. Альбо накладваць статусы. Не, ён усё роўна не перажыве. Есть высокая верагоднасць, што не перажыве. Давайте паспрабуем хаця бы... А, ну гэта ж усё не тушыцца, гэта ж некраполамі. Так, гэта ўсё не працуе. Бессэнсоўнае. Цудоўна. Ад гэтых пазбавіліся. Што я магу яшчэ? Ядам не можам кідануць? Тэарэтычна можам, а я магу яго забраць у Фейна. Таму што мне падаецца сканачка з ядам... Просто там полымя паўсюль. Вось што праблема. Яно выбухне. То бок, ну, гэта бессэнсоўнае дзеянне. Маецца. Яно мела сэнс, яно не працуе так. Я кінуў зараз, спецыяльна захаваўся нават, але я ўпэўнены, што не атрымаецца. Ну я атруціў. Ладно, яно не выбухнула хаця бы. Я атруціў яго. Хаця бы штосьці. Давайте кінем рэгенерацыю на нашага прынца. Там яшчэ магічнай брані было шмат. Фейн супраціўся смерці зараз. Але яго адчаравалі. Ну, цудоўна. А што мне рабіць тады? Просто Фейн... Ну, калі ён сам аўтаматам зараз не прыдумае, як сябе выратаваць, то мы зараз у любым выпадку будзем падымаць Фейна. Так, раз. Два. Мінус жук. Фейн адваліўся. Віншую. Так, Фейн, падымайся. Хаваем яго як мага далей ад яе. Оп. Фейн жывы, але ледзь-ледзь. Я магу на цябе, у цябе кінуць яшчэ... Не магу, у мяне пунктаў дзеяння не хапае. Кінем яшчэ адну. Файна. Оп. Хоць штосьці. Браню на яго магічную яшчэ накладзем. Не здымай статус атруты. Ладно. Вось, Фейн зараз... Ты ж стаіш у атруце, правильно? Вось, усё, ён атрымаў сабе статус атруты, да, добра. Сам жа на сябе браню. Такім чынам ён можа перажыве яшчэ што-небудзь. Я магу, конечно, паспрабаваць шкляночку з... Давайте шкляночку вып'ем. Гэта здаравенная шкляночка. Не, мы не яе будзем выкарыстоўваць. Давайте мне паменьш. У мяне павінна быць паменьш. Няўжо только... А, не, вось адна засталася. Усё, цудоўна. Палячыліся трохі. Гэты хлопча, ён памрэ дакладна. Але да жанчыны мы туды не дастрэлім. Давайте за Фейна пакуль пачакаем.
Я накіну паскарэнне на Іфана замест гэтага. І розум на Іфана таксама. Будзем бафаць, пакуль стаім ззаду. Так, Іфан атрымаў ланцугі. Зараз, наколькі памятаю, любыя пашкоджанні будуць перадавацца яму таксама. А яе будуць лячыць. Не файна. Так, давайте гэтага хлопца... Трэба было яго выносіць раней яшчэ. Як бы мне тогда яе трапіць? Любая атака будзе атакаваць яшчэ і Іфана. Ну давайте просто пробяжимся пакуль. Руш полымя. Ну цудоўна. Так, у яе лячэння няма. Давай-ка ты вып'еш зеле. Давно мы зеле не пілі. Правильно? Где у нас есть? Это слабенькое, нам треба побольше. Чудовно. Яшчэ магічнай брані, каб Іфану доставалася менш пашкоджанняў. Ну так, яна лечыцца за тое, што проста атакуе яго. У некраполамі яго нават закінула. А яго лечыць ужо нельга зараз. Я магу нейкім чынам разарваць гэты ланцуг? Альбо гэта немагчыма? Ну хаця бы так зробім. Мне патрэбна дачакацца, пакуль ланцуг будзе разрываны, інакш гэта проста заб'е Іфана. Ён будзе яшчэ адзін ход трымацца. Так. Чакаем. Пастаім, потупім, попадумаем шчыты. Ланцугі моцная штука. Я памятаю, што мы з-за таго, што групоўкаю 4 чалавекі не маглі забіць яе на высокай складанасці, мы пайшлі пасля таго, як пабачылі гэтыя ланцугі ад яе, мы спецыяльна пайшлі зрабілі сабе ланцугі, альбо набылі там у кагосьці і карысталіся імі. Мы перарабілі персанажаў і спецыяльна пад гэтую бойку рыхтаваліся. Так. Но уже я не могу сабе нічога дазволіць, таму што яна... Няўжо яна дацягнецца да яго? Трохі дацягнулася. Так, ланцуг усё яшчэ ёсць. Апошні ход. У Фейна літаральна 1 здароўя, там 2 здароўя. Просто ён лячыць сам сябе не можа. Усё лячэнне будзе яму пашкоджваць. Так што чакаем. І любая зараз атака па ёй забівае нашага Іфана. Так што эканомім. Скрэбная тактыка працуе. Ты ланцугамі, атрымліваецца, звязваеш... А чаго ты падпаліўся-то? Божухна ты, вожухна. Так, ну тут на 1 пункт можна падысці. Мінус яшчэ 1 скрутак. Я не зразумеў, у які момант ён загарэўся. Ён же быў без статуса ніякага гарэння. Што за халера? Это было вельмі нечакана. Ну да ладно, зараз пачынаем атакаваць яе. Можа без розніцы. Так. У Е30 яшчэ ёсць. Тараном мы гэта не выб'ем, так? Ну давайте паспрабуем. Рывок. І гэты удар па зямлі 15-17. Гэта хутчэй за ўсё не выб'е ёй. Давайте вось так. І зараз мы ударом па зямлі бахнем. Яна пропускае свой ход. Цудоўна. Лячэнне. Сканцэнтравацца на Іфане. На яго жа броню.
Так, усё. Іфан там, калі зможа даць рады, будзе цудоўна. Ён сам не дацягнецца занадта далёка. Ладно, пакуль мы тут, усё роўна, Іфан, палячыся. Вось, цудоўна. Яшчэ адзін ход. Ну, можна сюды, ў прынцыпе, павінна хапіць. Блін, Іфан! Божухна. Я просто мимо яе цела стрэльнуў, і калі ласка, Іфан пабег невядома куды. Ах ты, Іфан, Іфан. Он там дыхнуло один раз, я мимо трапил. Я хочу, що все равно скончится, але не факт. Так, яшчэ магічнай брані ў яе да халеры, таму уся надзея на Іфана альбо на нашага чырвонага прынца. Раз, два. Ёсць. Узровень атрымалі. Цудоўна. Можна павіншаваць нашага цмока. Лишь бы з той спадарні ў лагеры смактаўся. Ды яна нешта не раманцілася. Я спрабаваў. Оп. Новыя рэцэптыкі. Ну давай, Редека, что у тебя? У яе крывавая ружа. Забираем с собою. Очищаючая палочка яе. Яна слабоватая, але зноў жа нас цікавіць эффект. Атрута. Забираем. Некромантую за фейном, мне падаецца, прям 100% будем вылучыць. Интеллект и гидрософист. Это было бы файно отдать. Давайте отдадим нашей Лоис. Может быть, мы Лоис на палочке в угле пересадим замест посоха. Так, секера. Одноручная, потребує силы. Може замороживать, дає 1 силы. И, в принципе... критає що такого. Давайте дадим нашему червоному принцу, и он вырашит там. Так, гидрософиста 100% гэта отправляется. Да, Лоис. Броня, интеллект, пирокинез и призывание. Амаль такая ж по силе, як у нашага Пейна увогуле. Але вось за гэтага дадатковых яшчэ эффектаў пирокинеза іншага мы лепей яе апранем. Потому что там 2-3 броні, гэта 2 броні, гэта магічныя, гэта ні на што не ўплывае абсолютно. Так, ёсць она. Гэта мы отдадим Лоис, эту броню, потому что мне падаецца у яе горш. Это дзіўная броня на паляўнічага з сілай. Давайте яе ў тавары і отправим да Іфана. Гэта дакладна ў тавары і да Іфана. Вось гэта яе палачка Рэдэкі. Пакінем. Гэта у нас тавары і да Іфана. А чаму я так і не прапрануў? Я, можа, збіраў персёнак? Так. Я час ад часу, бывае, закидываю прадметы і нікуды іх у выніку яны не ідуць. Так, гэты персёнак давайте да Іфана, але я не ўпэўнены, дарэчы. Можа быць, яго варта пакінуць. Так, заклёны. Давайте аўтасартыроўка, бо гэта тачыць складана нават.
Перстенок Бракуса. Накладываю проклён. Угу. Ладно. Гэта ў тавары і да Іфана. Гэта таксама. Іфан у нас асноўны гандляр. Ён гэтым займацца і будзе. Не моя праблема. Так, у мяне супадзенне яшчэ... У меня 2 такіх кнігі. Ну ладно, ў любым выпадку. Зараз мы ўзроўні будзем яшчэ падымаць ім. Толькі раскідаем прадметы паапранаем. Перад тым, як гэта зробім, мы абавязкова прадметы апранем. Так. Ну, карацей, прадмет, які мы... Сякеру мы, які мы ад яе атрымалі, яна трошки менш слабей, таму што... Ну, тут пытанне яшчэ. Альбо тое, што яна падпалівае 20% шанец, гэта лепей, то бок падпаліць ворага проста атакамі сваімі. Альбо вось гэтыя 7% крыта будуць больш прынцыповымі. 7% крыта гэта немало. З улікам таго, што у нашага якраз такі яшчурка зараз 0 крыта абсалютна. Это можа быць прынцыповым. Плюс слот ёсць. Давайте возьмем. Давайте возьмем яе. Пачакайце-ка, у які момант у нас нашынікі зніклі? У нас нашынікі паздымалі ў пэўны момант. Усім. Цудоўна, ладно. Зараз жа апранаем. Я не заўважыў, калі мы гэта атрымалі. Так, добра. Згубіў, не заўважыў. Не, ну там быў момант, калі мы паспыталі зняць, але я падумаў, што яно здымае толькі з аднаго персонажа. А ось. Апынулася не. І гэта файна. І гэта файна. Так, гэты шлем трошки лепей, мне пытаецца, так? А, у яго ёсць ачышчэнне. Это ўвогуле на гідрасафіста і з бранёю. Не, давайте ж з шаломамі мы потым вырашым, так? Будзем пакрыху рухацца па персонажах. У Лоіс, гэтая палачка 10-12. А, у гэтай палачкі ёсць дадатковы яшчэ заклён. Вось гэта Arcane Stitch. Здымаю ўсе статусы, па сутнасці, акрамя праклёна, я так разумею. Прям вялікую колькасць статусаў можа здымаць. Просто палачка, ну блин, з іншага боку, я гэтым статусам не карыстаюся амаль, а вось здольнасць гідрасафіста, гэта было бы файна, каб яна стабільна была ў нас. Давайте палачкі. А у нас павінна быць яшчэ якая-небудзь. Вось палачка ачышчэння. Вось яна будзе ў нашай Лоіс зараз. Цудоўна у нас будзе, яна зможа забіраць. Так, у яе жа будзе пярсцёнак. З гідрасафістам. Цудоўненька. І... амулет гэта. Альбо можа вось гэты нават. Вось гэта з аўратургіі і скаундрал дае. Просто скаундрал гэта такая вельмі незразумелая штука ў маім выпадку. Я бы лепей, ну можа быць апрануў бы ўсё ж такі ёй. Ёй дае гэта ўважлівасць яшчэ. Не, давайте ўсё ж такі аўратургія плюс 1, гэта ўсё ж такі ёй плюс-мінус ідзе, правильно? Усё астатняе пакінем. Усё. Плюс-мінус апрануліся. Того, што мы там панабіралі за апошні час. Персёнашак бы яшчэ вось замяніць. Яго слабаваты. Тут на інтэлект увогуле ёсць адзін. Але я сумняваюся, што што-небудзь пераб'е. Это дакладна не. Это ўсё дакладна не. Не. О, пачакайце-ка. Фінес і рейндж. А чаму гэта знаходзіцца у нашага Фейна? Фінес і рейндж. Гэта, хутчэй за ўсё, павінна быць так. Гэта павінна быць у Фейна. Але як я так зрабіў? Вось. Усё. Вось гэта лепей. А гэта фінес і інтэлект. Давайте мы... Не, пачакайце-ка. Фінес і... А, дыстанцыя. Не. Інтэлект вось тут. Яго мы забярэм нашаму персонажу. Вось так. Будзе дадатковы інтэлект. І Lucky Charm. Lucky Charm таксама файна. Так, у Фейна не хапае у нас
Для... Тут нормально. До речі, гэта можна лось просто так апрануть ужо. Фейн, у цябе толькі один слот на памяць. Калі ты пойдзеш у некраманту, табе спатрэбіцца больш памяці. Але хацеў бы я яшчэ і уважлівасць дадаць сабе трошки. Давайте кинем один у... Ой, так, один у интеллект, у память, каб больше заклёнаў мець, и один ва уважлівасць. Будем разгонять уважлівасць пакрыху. Гэта подвысіць нашу ініцыятыву яшчэ, чаму бы не, правильно? А далей, здольнасці. Перакінез у нас на даволі высокім узроўні зараз, там 4, 4, 4, 3, ну, карацей, няблага, так? Але мы зараз возьмем некраманта. Один пункт. Будзе один узровень некраманта. Яшчэ і таленты. З талентамі тут складана, таму што іх больш, хутчэй за ўсё, адчынілася, і зараз трэба пераглядаць зноў іх усе, таму што я не памятаю. Так. Дае дадатковую здольнасць баявую і звычайную. Так, добра, ладно, пакуль пакінем. Прасцей, калі у вас вольная одна рука, вам на один пункт танней карыстаць гранаты і скруткі. Не. Вяртанне стрэл. Не. Дадатковыя пункты атрыбута. Не. А є што-небудзь за высокі ўзровень? Не? Там. Не. Гэта ўсё абмежавана ўзроўнямі. Так, тое, што мы не карыстаем увогуле. Давайте далей глядзець тады. Дэман. Патрабуе перакінез першага ўзроўня. Персонаж з дэманам мае дадатково 15 резіста да агня і атрымлівае пенальці на водныя резісты. Ладно. Максімальны запас Fire Resistance падвышаецца на 10. Окей. Элементы. Калі ты стаіш на зямлі, на якой ты твайго жа элемента, то ты можаш каставаць гэта ну, табе менш каштуе якраз такі гэтыя заклёны рабіць. То бок, па сутнасці, калі я буду ставіць на гэтым самым, у атруце за Фейна, то я ўсю магію зямлі магу ж танней каставаць, правильно? Гэта ж даволі няблага. Фейна лечыць атрута. Можа быць, узяць? Але з іншага боку, у мяне не той, каб шмат заклёнаў геаманты, не той, каб прям шмат. І яны ўсе танныя і без таго. У Фейна няма праблемы таго, што ў яго, тыпу, не хапае пунктаў дзеяння на яго заклёны. У яго праблема ў іншым. У яго заклёнаў не хапае проста. Глобальна. То бок ён іх усе выкарыстоўвае, у яго больше заклёнаў за адзінку. 4 заклёны за адзінку, ён калі праціскае ўсё, у яго застаецца ўсяго 4. 2 з якіх даволі сітуатыўныя, плюс калі мы супраць нежыці змагаемся, 2 заклёны ўвогуле не выкарыстоўваюцца. Так. Дыстанцыя здольнасцяў далей, эскапіст, да, прасцей збягаць з бойкі, эфекты ад ежы падваиваюцца, не наш варыянт. Глаз Кэнан. Мы пачынаеце кожную бойку за максімальным запасаў дзеяння, пунктаў дзеяння, але магія і фізічная браня не абараняюць у вас ад статусаў. Гэта поўная жопа. Калі на крыві, тады некраманта танней. Правильно. Але кроў нам трэба ў яе зайсці. Пра ежу забываю. Правильно. Ну, гэта нормально. Ежа нават у бойцы, нават на высокай складанасці ежа вельмі сумнеўная штука. Толькі з гэтым перкам, мы аб'ядаліся на складаных бойках, вось на гэтай, напрыклад. Это важно, калі вы на высокай складанасці гуляеце, таму што у вас шмат, вы можете шмат аб'есца чым, што дае даволі моцныя эфекты. Я не кажу вось пра резісты там атруце, так? А ёсць па тыпу прям эфекты, напрыклад, аўрытургія. Альбо вось 2 сілы, вось гэтая, дае. 2 сілы, калі вы падвоюеце, то у вас лячэнне на 40% і на 4 сілы. Вы ежай можете разганяць сябе вельмі моцна. Это моцная штука. Просто што яна не зусім для сярэдняй складанасці нахрен яна патрэбна. Так, ну добра, гэта незаўважнасць. Калі у вас максимум здароўя, атрымліваеце дадаткова 10% крыта і трампнасці. Вось гэта добра было бы, можа быць, іфану ўзяць.
Лячыцца, калі вы стаіце ў крыві. Гэта не зусім падыдзе нашаму фейну, таму што фейн ад гэтага атрымліваць пашкоджанне будзе. Жывая броня. 35% усяго лячэння, калі вы... 35% усяго лячэння, калі вы атрымліваеце магічную броню. Файна. Там ёсць заклён, крывавы дождж, нават да бойкі скасаваць можна. Гэта мае сэнс. Гэта мае сэнс. Я думаю, пакуль што ў мяне вельмі высока вось гэты элементальны, якраз такі паверхня, каб ёй карыстацца, яна неблагая. Мнемонік, дадатковыя 3 пункты ў памяці. Так, калі вы вяртаецеся да жыцця, вы вяртаецеся з поўным здароўем. Гэта для сярэдняй складанасці пад сумневам, насамрэч. Апартуніст. Дае магчымасць наносіць атакі па магчымасці. Не. Майстар парыравання. Не. О, вось гэтая. Дае ўсім вашым здольнасцям, магічным здольнасцям верагоднасць крыта, раўную вашаму шансу крыта. Ну, такое. Можа быць, я бы і ўзяў, насамрэч. Але пад пытаннем яшчэ. Гэта калі ты прям мікс-мікс робіш, файны, тады можна скарыстацца. Так, кат. З катам некаторыя статусы, якія вы накладваеце, не блакуюцца магічным альбо фізічнай бранёй. Што гэта канкрэтна? І яны працягваюцца даўжэй на 1 ход. Гарэнне, атрута, некраполымя, карцей шмат чаго. Гарэнне, атрута. Насамрэч можна вось гэта, каб браня магічна не блакавала гэтай здольнасці. Тыпу ўзяў ды атруціў. Альбо ўзяў ды падпаліў. І без розніцы, што ў яго магічная браня. Усе статусы скончваюцца на 1 ход раней. Нават пазітыўна. Не, гэта мне не падабаецца. І вось гэта. Калі больш дадатковых пунктаў дзеяння, калі ваше здароўе ніжэй за 50%. У ідэальнай сітуацыі фейн не павінен быць пад ударам увогуле, але бясконца трапляе туды. Давайте возьмем элементальную гэтую штуку. Я бы яе хацеў у любым выпадку. Таму што атрута будзем ставіць у атруце. Будзем ставіць на крыві, будзем некраманты каставаць. А кроў і атрута ідэальная камбінацыя паўсюль проста. Калі супраць ну, адзінае, што супраць жывых гэта абсалютна ўсё бессэнсоўна. Ну, наадварот, супраць андэдаў гэта ўсё бессэнсоўна. Вось, але андэды ну, іх хапае ў гульні, але гэта не толькі адзіныя ворагі. Так, добра. Чырвоны прынц, зараз яго паляпшаем. Уважлівасць можа яму таксама. Верагоднасць крыта, каб ён хадзіў часцей, гэта ўсё. Альбо памяць адну кінем. Давайте адзіну памяць кінем. І вось гэтыя віц. Трошкі больш крыта, трошкі больш ініцыятывы. Таму што астатнія параметры плюс-мінус там ўжо на 20-ку пачынаюць пераходзіць вось гэта. Так. А што ў яго сярод гэтых талентаў? Баявыя здольнасці, аднаручная зброя. Лідарства ў нас зараз за прадметаў зніжаецца. Я ўсё яшчэ не вырашыў, ці будзе ў нас, можа, чырвоны прынц потым не шчытом будзе карыстацца, а двурукам, але я сумняваюся шчыра. З кожным узроўнем я сумняваюся, што ён будзе забіраць, мы здымем з яго гэты шчыт. Я настолькі файна, што чырвонаму прынцу абсалютна пофіг, што ён робіць. Ну, тыпу, ён заўсёды будзе ў парадку. Можна сабе яшчэ лідара даць дадаткова. Альбо адбіваць пашкоджанне. Давайте про пашкоджанне няхай адбіваем. Таксама. Ну, тут у нас зноў тое ж самае, што было. Дадатковае можа быць. Што ў яго? У крыві. Давайте, калі ён ставіць у крыві, няхай лечыцца. Але ён і так не забіваемы.
Некраманта тут фіз пашкоджання, не магічнае, таму яго і карыстала, бо ў мяне было фіз-паці, таму супраць андэдаў таксама норм. Ну добра. Атрута на мерцякоў дзейнічае? Так, толькі пазітыўна. То бок мерцякі будуць лячыцца ад гэтага. Гэта наадварот, мерцякі не могуць атрымліваць лячэнне ад ежы, ад зелляў лячэння, ад нічога такога. Але атрута іх будзе лячыць. Таму андэды карыстаюцца атрутай і п'юць іх як зелле лячэння наадварот. Ось, у нас ёсць адзін андэд у паці. Так. Гэта не падыдзе. Так, гэта ўсё. Дадатковыя атрыбуты. Я нават не ведаю. Живая броня. Ну давайте вот живую броню яму возьмем. Не, вось гэта. Калі у нас максимальны запас здароўя, дадаткова 10% крыта і трапнасці. Гэта, мне падаецца, для персонажа, які ўвогуле рэдка калі будзе падаць па здароўю, гэта самае тое. Потым яму... лічу яго ўжо ёсць. Ён ужо лечыцца ад крыві. Цудоўна. Як можна даць ежу варожаму мерцяку? Ну, ты можаш яго палячыць, а ежу, ну, паскладаней. Просто, калі ў цябе ў панці мерцяк, ты яго не корміш. Таму што інакш гэта будзе пашкоджанне яму даваць. Так, у нас засталося не шмат. У нас засталося ўсяго... Блін, у яе поўнасцю ўсё забіт. Давайте і памяці яшчэ дададзім. Вось так зробім. Просто 2 ў памяць. Таму што пункты скончваюцца ў нашай Лоіс. Лоіс самы бафер такі, і ў яе просто да халеры заклёнуў. Ежу можна атруціць. Ну вось альтэрнатыва. Так. Ну гэта і потым яе з'есці. Так. Далей. У яе... У Лоіс, у прынцыпе... Я нават не ведаю. Гідрасафіста далей разганяць ёй. У яе водныя атакі становяцца ўсё мацней, далей будзе толькі весялей, правильно? Але гідрасафіста 6, а ретургія ўсяго 2. Дзякуючы толькі нашым прадметам мы разганяем так вот далёка. Давайте ретургію трошки падмацуем. У яе я таксама думаю элементальную вось гэтую штуку ўзяць. Альбо вось гэтую жывую броню. 2 варыянты. Мерцяк гэта фейн? А чаму яго ў торбе столькі ежы? Таму што я гуляю ў асноўным за фейны, і я ўсё смецце забіраю за яго. А за таго, што тут ёсць магічныя кішэні, я бяру ды просто атрымліваю сабе. Ну, то бок я магу з любога персонажа ў яго з кішэнек забраць гэта. Не праблема. Усе жадалі, каб... Таму што ведалі, што яго не есці не будзе. А гэта падобна на праўда, так. Так, вось за Лоіс з параметрам самае складанае, мне падаецца. Ледяны король. Ну ладно, гэта мы не будем брать. Пакуль. Мы можем ёй узяць жывую броню, таму што лячэнне часта прылятае Лоіс, і часта Лоіс увогуле часта прылятае, скажу. Ну вось. І тады ўсё лячэнне будзе пераходзіць у здароўе, ну, у магічную броню Лоіс. У ідэале для Лоіс яшчэ мець нешта на дадатковы пункты дзеяння. Гэта было бы файна. Але адзінае, што мне прыходзіць у галаву, гэта вось гэта ботараж. Калі у нас менш за 50% здароўя, мы атрымліваем дадатковы пункт дзеяння. Гэта файна, канешне, але не ратуе нас, ні халеры. Апартуніст. Давайте жывую броню, мне падаецца. Живая броня будзе. Так, і ты ў нас. Уважлівасць у яго і так высокая, але я бы, можа, яшчэ падвышаў. Мы зараз маглі бы тады, калі у яго... ты там казала 18 патрэбна уважлівасці. Не халеры сабе. Не, мы... Крыты, канешне, файна. Ад усяго, што ў нас ёсць у фейна, у яго 21% крыта. Гэта прям моцна. Так. Трэба падумаць.
У нас ёсць 2 пункты, так? Інтэлект яму... Адкуль у яго інтэлект увогуле? Навошта яму інтэлект? А, у яго тыпу ёсць заклёны, невялічкія, так? У яго нават паліморфы гэта ў яго ад прадмета нейкага. Часова накінуць уважлівасць ежай. Так, але трэба знайсці, якая ежа падвышае уважлівасць перад гэтым. Неблагая ідэя, мы просто хацелася б забраць тыя. Просто, зноў жа, колькі нам патрэбна? Нам патрэбна 18. Нам патрэбна ежай накінуць сабе вось зараз, накінуць 6 пунктаў. А не, ну, калі мы падвысім на 1 альбо на 2, то альбо 4, альбо 5. Ну, такое. Альбо банкамі. А у нас, падаецца, іх няма. Канстытуцыя, небачнасць. Што у нас яшчэ ёсць? Фінес. І ўсё. Дайце-ка момант. Зараз. Не, ўсё ў парадку. Мая дапамога не патрэбна. А заклёны. А заклёны што? Ну, як бы зараз у мяне заклёнаў такіх няма. Калі іх можна там сумяшчаць, можа быць. Час ісці да гандляроў. Мне падаецца, тут жа на гэтай выспе такое абмежаванае даволі заклёны, самых першых узроўняў. А падвысіць параметры сабе гэта даволі крута. І гэта хутчэй за ўсё да школы паліморфа, не? Ну, тыпу, змяняць сабе часткі цела, каб атрымаць сабе нейкія бонусы. З тварам чырвоным у мяне няма. У мяне ёсць, пачакайце-ка, вось гэта, Peace of Mind, які дае... Віц на 5 падвышае. Ага, давайте. Я зараз закину 2 пункта ў віц для Ифана. Таму што гэта ўсё роўна крыты, так, ініцыятыва. А мне падабаецца, калі Ифан часта ходзіць і раней. Няхай ён ранняя птаха у нас будзе. Так, падвышэнне... Тады мы зараз пойдзем забяром гэтыя яшчэ. У яго адзін узровень скаундрала ёсць. І ў прынцыпе я на гэтым бы, можа быць, яшчэ далей падвышаць вось гэта ад бонуса. Альбо дальнабойныя атакі. Не, давайте вось дыстанцыйныя. Цудоўна. Фараутмен падвышае дыстанцыю здольнасцяў і скруткаў на 2 метры. Ці гэта ўплывае на мае дальнабойныя атакі просто з лука? Ці не? Dark Goose дазваляе ухіляцца ад атак па магчымасці. Ладно. Вяртанне стрэл. 33% вярнуць спецыяльную стрэлу пасля таго, як мы ёй скарысталіся. Гэта можа быць карысным. Проста я імі рэдкім таксама карыстаюся. Гарачая галава. Дадатковы 10 шансаў крыта і трапнасці, калі мы на максімальным запасе здароўя. Вось гэта мне падаецца прям яго. Давайте яго возьмем. Мне падабаецца. Элементальны рейнджер. Стральба стрэламі накладвае бонус элементальнага пашкоджання ў залежнасці ад паверхнасці, на якой стаіць вашая цэль. Гэта можа быць нават яшчэ карысней. То бок, па сутнасці, я просто страляю стрэламі і дадаткова накладваю яшчэ эфекты, неважна, на чым чалавек стаіць. То бок, калі ён стаіць у вадзе, я буду дадаткова яшчэ вадою яго біць. Але я бы ўзяў на першы ўсё роўна 10% крыта і 10 трапнасці. Галоўна не страляць у андэда ў лужыне атруты. Ну так. Давайте гарачая галава. Таму што ўсё ж такі 10% крыта і 10 трапнасці гэта прям шмат. 34 верагоднасць крыта. І мы будзем наносіць дадатковыя пашкоджанні, і вось гэта ўсё мы цудоўна, мне падабаецца. Гэта яго пакуль што. Потым будзем абіраць што-небудзь яшчэ. І персанажы аб'ядноўваем іх зноў. У нас ёсць палачка гэтая. І мы зараз вызваляем нашага смока.
Можна було б подумати, що цмок нас підманує, насамрэч. Але ми у будь-якому випадку... Так. Strange. Не зачепіться, калі ласка, персонажі. Are my eyes fooling me? My eyes fooling me. What's this? Да божухна. Ладно, виходьте, просто виходьте усе. Не вибухайте там. Ми зараз зайдемо, тоді вернем собі... як його? Заберем тыя штанцы, якія ёсць. Так, але мы спачатку з цмокам размаўляем. Угу, паразмаўляем. Персонажы такія, мне, мы адзіныя, хто выходзіць не будзем. Вы бачыце, у яго вачах як узнікае надзея, калі ён заўважае, як мы набліжаемся. Вы прынеслі гэта? Альбо я застануся рабом. Так, аддаць палочку. І мы атрымліваем яшчэ да халеры досведу. Ён хапае палачку сваімі вострымі кіпцюрамі. Перад вашымі вачыма крыніца з палачкі пераходзіць у яго драконью форму, запаўняючы яго святлом, такім светлым, што вам прыходзіцца прыкрыць свае вочы, каб паглядзець. Гэта мінус палачка, але ў нас ёсць спосаб яшчэ як пазбаўляцца ад крыкуноў, таму ўсё ў парадку. Так. Святло знікае. Прыплюшыўшы вочы, вы зараз бачыце цмока. Не бачыце ніякага цмока перад сабой, але фігуру прыгожага яшчура. Такога прыгожага яшчара з такімі жа вачыма, як у Слейна. Яго вочы ўсё яшчэ палаюць, пранзаючы срэбра. На яго твары з'яўляецца усмешка. І калі ён кланяецца перад табой. Слейн, да вашых паслуг. Так. З'явіцца яго змене. Ён яшчур або цмок? Рамансім? Сказаць пра яго вочы. Яны не падобны ні на што мы бачылі. Давайте вось гэта. Усе такія, як я, маюць такія вочы. З імі мы бачым духаў. Не тое, каб гэта было благословленнем на гэтым закінутай гэтай выспе. Табе шчасце, што ты не бачыш адчай, які ляжыць перада мною. Казаць, што мы былі вельмі ўдзячны дапамагчы яму. Ніхто не павінен быць заставацца ў пасцы. Ну, у турме. Калі бы усе думалі, як ты, гэтае жудаснае месца было бы не больш за проста сонечную выспу. Магчыма, перад тым, як мы скончым, мы зможам вярнуць яе ў гэты воблік. Ведаць, што такая душа прапануе дапамогу тым, каму яна патрэбна, больш за ўсё, он дае вельмі супакоюе мяне, вельмі не цешыць. Я бы хацеў аплаціць тым жа самым. Калі табе сапраўды спатрэбіцца дапамога, калі ў цябе не будзе ніякага выбару, каб адысці альбо знікнуць, ты будзеш у бяспецы ў маім ценю. Гэта я табе абяцаю. Так. Што ты плануеш рабіць? Гэтая выспа поўна загадак і шматлікіх жахаў. Я спрабую даведацца, што змагу. Магчыма, тут ёсць спакой для душ, якія тут знаходзяцца. Ён сміхаецца нам і разварочваецца, каб сысці. Ён робіць усяго некалькі крокаў перад тым, як
Перад тым як змяніцца са сваёй свайго выгляда яшчура, у паветры ўжо ператвараючыся ў прыгожага цмока і вылетае. Так. Уляцеў. Не тое, каб мне штосьці адсюль было патрэбна. Можа быць, вось гэты арбалет можа накладывать атрофию на цель. Угу. Давайте арбалет тогда возьмем. Может быть, он файный будет. И подшаточки. Пальчатки мне... А чему у меня такие не об чем пальчатки-то на моим персонаже? Сопротивление отруте. А можно ли разогнать отруту, сопротивление отруте больше за 200%? Кто ведает? Это мы отдадим Червоному принцу. Поглядим, кто его. Ну так, у яго горш. Няхай Червоны принц носить. Яшчэ телекінеза і сопротивление отруте. Не, нельга. Ну тогда и бессенсовно, правильно? Ось гэта мяне цікавіць. У Іфана. Яшчэ пытанне, што лепей. Глядзіце, у бягучага арбалета, які ў Іфана, у яго ёсць пранікаючыя пашкоджанні, так? Яны б'юць пад любую абарону, так? Не, я думаю, што ўсё ж такі тое, што ёсць, ўсё ж такі лепей. Вось, то бок базовыя пашкоджанні лепей, але пранікаючыя пашкоджанні гэта круто. Плюс у яго ёсць хамелеон зараз. Плюс у яго 25% трапнасці. Хрена з 2 ён прамажа з гэтай арбалетам, так? Плюс дадатковы шанец крыта. Гэта тое, што ёсць у Іфана. Але у альтэрнатыўнага ёсць базавыя пашкоджанні трошкі вышэй, 5% падвышанага пашкоджання ўвогуле, таму што ёсць фінес дадатковы. Можна накладваць атрафію. І ёсць 5% трапнасці, то бок трошки кампенсуе адсутнасць 25%. Дзе я такі файны арбалет здабыў? Гэта Фейн атрымаў, Іфан атрымаў па свайму квесту. Гэта яму выдаў шкілет на забойства Александра. Ось, так што у яго занадта ён файны, прям. Вельмі кайфовы. Я ўсё ж такі пакіну яго. О, барсючок. О, гэта ты. Што? Павітацца. Зноў прыемна цябе пабачыць. Узаемна. Табе нават не перадаць, як я ўдзячны табе за твою дабрыню. Зараз я проста спрабую жыць парсючком, і гэта не так-то проста. Мне ніколі не падабаліся трюфелі. Не, спытаць, як увогуле атрымаў парсючок сабе праклён. Нагадваю, гэта быў адзін з парсючкоў, які палаў. Быў пад заклёнам і бясконцага палання. Яна проста бясконца палаў, але не паміраў. Ну вось, я ў выніку зняў гэта. Так, ну я магу гэта ўсё звесці да Бракуса Рекса, вядома. Шмат хто з нас быў незадаволены яго уладай, але значна менш выказвалася наконт гэтага. Але некаторыя з нас чараўнікоў ўсё ж такі вырашылі. Калі мы вырашылі, што калі мы распаўсюдзім слова аб яго справах, магчыма, можам натхніць дастаткова людзей, каб сабрацца і знайсці шлях, каб скінуць яго. Але мы недаацанілі як гэта cowardice. Баязлівасць нашых таварышаў. Што ў нас увогуле атрымалася, было нас абвясцілі еретыкамі і ў выніку прывялі да суда Бракуса Рекса. Результаты былі жудасныя. Двойны праклён ператварыць у свіней і потым на вечнасць падпаліць. Мне зусім не падабаецца быць у полымі бясконца, так што я не буду скардзіцца на частку, дзе мяне пераўтварылі ў парсюка.
Спытаць, як адкуль увогуле мы ніколі не бачылі такога праклёна, адкуль Бракус Рекс яму навучыўся. Afraid I've never pursued knowledge so dark. Я баюся, я ніколі не пераследаваў веды такія цёмныя. Бракус Рекс, яго таленты да крыніцы былі такія моцныя, але некаторыя з яго здольнасцяў і прылад былі непасягальныя. Як ён да іх здагадаўся, я ўвогуле не магу сказаць. Спытаць, ці ёсць ли нейкі спосаб вярнуць да звычайнай формы яго? Not sure. I have prayed to Armadia, but she offers Я не no ўпэўнены, я маліўся Амадзіі, але яна дала нейкіх адказаў. Так, Амадія, так, сказаць, што каб ён пайшоў у гэта самае, да святыні Амадіі, магчыма, яна можна пераканаць сваю багіню там. really. Амадія гэта багіня ведаў, гэта не багіня андэдаў, калі што. Яна нам дапамагала, але яна не тое, не зусім тое. Just yet. I'll head that way now. I hope to see you there. Басто чараўнікоў. А мы ж з Амадіяй размаўлялі, правильно? Калі нас выклікалі да багоў, наша багіня была Амадія, правильно? У Фейна. Калі я не памыляюся. Так, вось гэтая пячора хутчэй за ўсё з караблём, правильно? Я думаў, мы сёння паспеем больш. Так, тут і бачна карабель разнесены нейкі. І дзверы, якія размаўляюць. Ага. І у нас нават фраза для гэтых дзвярэй ёсць. Скажи, сябры, праходзь. Падобна будзе прыкладна. Гэта павінны быць размаўляючыя дзверы. Of salt and seaweed. Not a single nick or gouge mars the detailed face. Гэта старажытныя драўляныя дзверы паўны солі і водарасцяў. Вельмі складана зразумець, ну, так. Not a single nick or gouge mars the detailed face carved across its surface. Я не памятаю ні што такое нік, ні што такое gouge, а тым больш што такое Mars to Mars. Гэта ўвогуле для мяне новае нешта. To Mars. Дзякуй вялікі. Я бы сказаў, што хутчэй за ўсё не выдае, але я нават не It ўпэўнены. also has no lock or handle. Няма таксама ні замка, ні ручкі. Carved face comes to life. Але калі ты прабегаешся сваімі пальцамі па дрэву, выразнае дрэва зноў ажывае. Ship has the claim of the captain. Unless you belong to Sec Zapper, I suggest you leave. Так, гэта карабель належыць капітану. Калі ты не належыць Сек Запору, я Запару не вельмі ўпэўнены. Сек Запар. Я прапаную табе пакінуць гэтае месца. Сказаць фразу, якую мы прачыталі ў дзённікі капітана. Так, забярыце нас высокія хвалі. Break us, green, black sea. І ён працягвае. We are slaves only to thee. The door swings open with a Опа. creak. Працавала? А ён там усё яшчэ ёсць. Вось ён капітан гэты. Мы можам, я ўсё яшчэ магу пазбавіць яго ад, просто, ну, забіць яго ў гэты момант. Тумар. Без драпін пашкоджанняў. Добра. Не халера вы словы ведаеце? Так. These once magnificent quarters have fallen into rotten disrepair. As your eyes adjust to the dark, you see Captain Sek Zapor, now gallantly dressed. Подглядзеў, ёсць Google. Ну, прыкінуліся бы, што самі ведаеце. Ладно, дзякуй вялікі. Так, гэта раней гэта былі прыгожыя пакоі, але зараз яны ў поўным бязладдзі.
калі вашыя вочы прызвычаюцца да цемры, вы бачыце капітана Секс-Запара, які прыгожа апрануты. Why can't you just... Чаму ты не можаш проста спыніцца? Нагадваю, гэтага капітана мы вызвалілі з куфара, які быў пад праклёнам, і ён калісьці служыў Бракусу Рексу. Тут у яго ёсць браня яго. Тэарэтычна я магу зараз кінуць філактэрыю на зямлю і проста разбіць яе. І мы перамаглі яго. Вось такая штука. Сказаць, што ў нас ёсць яго шклянка душы, то бок вось гэтая філактэрыя. Still have that account to settle, do we? Go on, Перадаць яе. give it here. Давайте інтэлект. Сказаць, што мы абмяняем іх на яго вопратку. Ёсць яшчэ варыянт шкаляра, сказаць, што мы падманулі дзверы, і мы падманем яго ў бойцы таксама. Ну, па тыпу, пераможам яго і ў бойцы. Давайце-ка карацей на вопратку інтэлект проста. Не атрымалася. No, say I. Не, кажу я. Rise, crew. Ну, глядзіце, калі мы яго... Прапанова такая. З-за таго, што ён, у прынцыпе, не павінен быць... Які? Наколькі ты моцны? Ты 9 ўзровень. Гэта вышэй за мой, дарэчы. І яны ўсе 8. Якія варыянты ў мяне ёсць? Я магу перамагчы яго каманду, атрымаць досвед за каманду, а потым разбіць шклянку. То бок пасля адной перамогі разбіць шклянку, таму што я больш досведа не атрымаю. Вось такі варыянт ёсць. Альтэрнатыўны варыянт проста разбіць шклянку адразу. Так, давайте Ифану. А чаму Ифан з падвышаным сваім гэтым сваім ініцыятывай гэтай падвышаны? Чаму ён апошні ходзіць? Што за халера? Это ж несправядліва. Давайте падымемся наверх. Вось так. Так, раз. Два. Добра. А, у яе палачка, мы другую палачку аддалі ж. Боже, а ты можаш апрануць? У нас нейкая запасная палачка ёсць яшчэ? Ну, ёсць нейкая, давайте яе апранем. Лойс апране яшчэ палачку сабе. Ён проста першы ад канца. Ну, я спецыяльна для гэтага яму мацаваў яго уважлівасць, каб ён гэта і рабіў. Я так і зразумеў. Так, гэта зрабіў рывок. І выклікаў некрамантаю. Ну, ладно, неблага. Ваярзм некрамантай. Чырвоны прынц нават быў шакаваны. Яму ўсё ж таки прабіліся яму. Так, давайте тады. Працягваем настрэльваць. Да, вот крытом прабіліся. Ау! Які ты хуткі, а? Адчапіся ад Іфана. Хлараформ на Іфан наклаў, але мы заблакавалі гэта. Боже, ты можешь успокоиться? Купить Ифана бить. И мы отбежим вот сюды. Давай. Укрытому спину. Ай! Ай! Может, не такая добрая идея была, а? Давайте гэтым хотя бы настраляем. И уйдем у хамелеона. Нехай нас не знайдуть тут. Так, Лойс закинули.
Ладно, гэта мы можам усё яшчэ перажыць. Сюды пойдзе фаербол. Цудоўна. І палаючыя яшчэ кінжальчыкі. Цудоўна. І дзверы падпалілі, і гэтае падпалілі, ўсё падпалілі. Нормально. Гэта не варта накладваць, у нас андэды навокал. Ладно, на гэтым канец, так разумею. Чырвоны прынц атрымлівае проста жэсць нейкую пашкоджанняў. Яны ў яго прыцэліліся прям усей толпою. Тым натоўпам сваім. Тых двух я магу... А, я аднаго магу апракінуць, так? Нават адсюль магу дацягнуцца. Калі яшчэ, можа быць, удала пастаўлю... Не разумею, іх дваіх зачапляю. Ну, напрыклад, дваіх. Цудоўна. Гэта упаў. І тут мы паспрабуем выйсці. Вось зараз самае цікавае. Мы паспрабуем кінуць... Патушым гэтае ўсё. Мы накінем на Лоіс рэгенерацыю. У першую чаргу. Ёсць. І давайте маланкай, можа, якой даб'ем каго-небудзь з іх. Той чел пад адреналінам, так? Ну, давайте. Хаця бы шакаваны статус ён атрымае, і гэта ўжо няблага. Ён менш пунктаў дзеяння тады будзе мець. Гэтага дабіваем расстрэл. Тым просто падымемся, каб больш бонус сабе атрымаць. Няблага. Не-не-не-не, чырвоны прынц. Мінус чырвоны прынц. А, што ж вы такія жорсткія-то, а? Так, цудоўна. Хоць штосьці. Чым бы такім яшчэ накідваць, працягваць галоўнаму іх. Мне падаецца, гэта адзін правільны варыянт. Тоді чырвонага прынца не заб'юць раней. Ага, вось гэты чел можа нашага забіць. Не падабаецца. Я магу шкляночку даць, пакарміць кагосьці шкляночкай, не? Не магу прям даць, каб ён скарыстаў на чалавеке. Ну, на яшчуру ў маім выпадку. Давайте скруткам гэтага чала. А, я не магу яго тэлепартаваць. Цудоўна. Блин, неяк лухтаненька пакуль атрымліваецца. Мне падаецца, прыйдзецца прынца падымаць яшчэ раз. Вось добра, бей, карацей... Сказаў, бей Іфана. Іфана ім мгненна забіваюць. Божухна, божухна. Ну, я нават не ведаю. Можа быць, у гэтага 146, у гэтага 102. Давайте іх лідера гэтага будзем далей фігачыць. Броню магічную накладзем на нашага чырвонага прынца. Можа быць так, я не ведаю. Оп, і вып'ем зелля. Ужо няблага. Падымаем шчыты. І фізічную броню на Лоіс... Не, на Лоіс. На Лоіс, можа быць, няблага было бы. Давайте на Лоіс накладзем. Не лічым тое, што ў яе поўны запас, але яе запас не такі вялікі.
А што, не досвід? Ну, досвід атрымлівае толькі персанаж, які жывы. То бок зараз Іфан, калі ён далей будзе мёртвым валяцца, то ён, па сутнасці, проста не атрымае свайго досвіду. Блин. Так. Адбеглі вось так. Блакуем. Ён спрабуе чараваць нас. У яго, хутчэй, усё браня яго так працуе. Зараз дайце тут фрэюшка вырашыла да мяне прытусіць. Калі ўся партыя упадзе, нават тады я атрымаю досвід. Маеш рацыю. Не падумаў з гэтага боку. Блин. І падняць не магу, так? Таму што я зараз дзеянне свае выкарыстаў. Ладно. Давайте в упор тогда ему просто настреливать. Я просто не ожидаю его забить до того моменту. Я не ожидаю забить их лидера, капитана до того моменту, коли я не подыму, покуль не подыму нашего Ифана. Ось такая штука, моя думка. Так. Добре, файно было бы капитан пропустил уход. Давайте. Ифан. Блин, там той чел походить усё роўна. Не, придется чекать Лоис. Перед тым, як увогуле штосьці зрабіць. Блин, я не могу дотягнуться. И мне не атрымаецца рывок зрабіць у любым выпадку. Давайте вось так. Хотя бы так. Так, Лоис ёсць. І на Лоис працягваюць накидывать усялякага. Лоис, выйди отсюль. Накладываем магічную броню. І зараз мы падымем якраз таки нашага Ифана. Яго ўсё роўна хутчэй за ўсё заб'юць, як толькі... Блин, мне не хапае пунктаў дзеяння, так? Божухна. Что мне рабіць? Я, конечно, могу лидера их поспробовать забить. Давайте не, просто сэкономим пункты дзеяння. Критичные удары в спину. Не-не-не-не. Не-не-не. Не забивай. Так. Что я могу? Мы ослепленные, тому мы не можем користаться здольностями, якія близко до нас будут, так? Мы не можем на к себе накласти нават. Ну, немота накладена, так? А скрутками можем користаться в этот момент? Можем користаться. Просто мы слепые яшчэ. Цудоўна. Можна, конечно, капітана забіць, але ж зноў жа, я жадаю, каб мы бачылі хоць штосьці. Броня льда. Нельга. То гэта ўсё для мяне заблакавана. Ведаеце, што я прадзяўбаўся? Я забыўся, што ў мяне скруткаў ёсць. І ў мяне некрамантыя ёсць. Я магу вывучыць яе зараз. Інфекцыя накладывае. Але другі ўзровень некраманты. Ладно, можа быць, я не магу такога рабіць. Полиморфы. Что такое придумать? Я нават мёртвым прыкінуцца не могу, потому что мы не мы. Каб вы разумелі, вось настолькі ўсё брутальна у мяне.
Так, яшчэ і шакавалі нам Фейна. Зусім не падабаецца. Давайте капітана хотя бы выб'ем. Ён один ход пропусціць. І будем яго працягваць біць. Яго амаль заб'ю. Ён пропусціў свой ход. Цудоўна. Зараз Іфан. Каляска, пахадзі. Іфан будзе апошнім хадзіць, так? Я магу што-небудзь зрабіць для яго. Зараз. Максимум забіць капітана, вось што я магу, насамрэч. І гэта прям у лепшым выпадку, калі я яго заб'ю. Добра. Ачысціць розум Іфану, але Іфана зараз атакують, так? Ну, вядома, блін. Нешта ў мяне не атрымліваецца з Іфаном. Я не магу яго падняць так, каб ён выжыў. Я просто буду скруткі паліць, мне падаецца, такім чынам. Альбо просто спадзявацца, што вораг нічога не зробіць яму. Трэба Іфану было ўзяць здольнасць, якая яго дае яму максімальны запас здароўя, калі ён падымаецца. Вось такое трэба было яму даць. Падпалілі лідера. Ты збіраешся Іфана, так? Угу-гу-гу, вы паглядзіце. Не, фаербол, ўсё роўна. І яшчэ адзін скрутак мінус. Цудоўна. Не, это тое, што я жадаў. Ёсць нейкая магчымасць, што Іфан перажыве. Вось, рэгенерацыя, нарэшце. Іфан падняўся, і я паспеў накласці на яго хоць адно лячэнне якое-небудзь хоць штосьці. І давайте яму яшчэ раз перавязаць рукі. Там, перавязка. Оп. Усё. Колькі скруткаў я? Можа, 4 зараз згубіў? Добра. Хто у нас амаль помер там зараз? Іфан зноў. Зноў Іфан амаль помер. Што за халера? Можна, калі ласка? Боже, зараз яна померла. Што ты будзеш рабіць? У мяне так скруткі ўсе скончацца. Вы разумееце? Я ніколі столькі скруткаў не выкарыстоўваў. Так, сюды. І давай табе брані дадзім. Ну, я тады недаацаніў гэты перк. Тое, што лячэнне... Ну, адразу ўсе поўнае здароўе пры лячэнні. Такі, ну, пры ідэальнай сітуацыі у мяне не павінна быць такога. Магічная броня. Натхненне. Так. Ты у нас паміраеш усё роўна. Чтоб я не рабіў, ты ўсё роўна у нас паміраеш. Давайте хотя бы гэтага паспрабуем вынесці. Раз страла. І другой стралой я яго пракіну. І ён прапусціць свой ход. Цудоўна. Як на высокай складанасці, трэба адразу біць філактэрыю? Я думаю, біць філактэрыю. Так, без варыянтаў, просто не задумывацца. Это насамрэч можа быць самы правільны варыянт. Таму што ён усё роўна падымецца зараз пасля бойкі. То бок гэта ўсё поўная лухта. Давайте гэтага чала мы уніз просто скінем. Вось там будь. Наце вам фаербол.
Фізичная броня у яго ўсё яшчэ засталася. Давайте спачатку кінем шчыт. Блин. Альбо так, альбо так. Не бачу. Я не бачу ворага. Это праблема. Альбо я магу яго неяк зачапіць усё ж таки. О, вось так. Ёсць, выбіў яму броню і зараз яго пракінем. Ён прапусціў... Яны абодва прапусцяць свае хады. Цудоўна. Ачмурительно просто. Так, на жаль, таго на зямлі мы не зачэпім. Давайте падыдзем. Зараз я павінен яго бачыць. Шакаваны. І нормально, і купіць на яго. А что, коли Фейн прикинется мертвым, потом скинет маскировку? Вы видите, падает человек замертвый, тут на тот же умом перетворяется у шкелет. Но зараз маскировка у нас, по сутности, мы просто накрыли это самое. Ну, ён полностью броня напранута на Фейне, и тому никто не бачит, что он шкелет. Ну, а кроме тех, кто призвычаились до шкелетов и могут их распознать, но вот не глядячи на простую маскировку. Так, -1. Это пропустил свой ход. Я нават не ведаю. Чым бы таким... Я просто не ожидаю, каб ён пахадзіў, каб я не згубіў свой яшчэ адзін... Гэта... Божухна. Каб яшчэ раз кагосьці не забілі. Вось чаго я баюся. Давайте хуткасць і на Ифана. Ифан там будзе хадзіць раней. Ты, на жаль, нічога зрабіць не можаш просто. Тому чакай. Лоис, льдом давай. Забіла. Вось он падняўся. О, давайте-ка я, пакуль ён там трындзіць, ён зараз збіраецца падымацца, так? Дзе там наша... Вось, кручык. Оп. Для адпачынка цудоўна. І мы зараз маем поўнае здароўе, усе акрамя нашага Фейна. І вось он... Я не разбіў шклянку. Я не разбіў. Шкелет разбіраецца ў шкелетах? Звычайна так. Цудоўна. Я віншую, мы яго перамаглі, і, дарэчы, ён не падняўся, што дзіўна. Так. Тут ёсць броня з фінес. Ух, мы зараз збіраемся гэта... Усё апрануць нашаму Ифану. Гэта ўсё просто ідзе Ифану. А посах ідзе Лоис, можа быць. Ифан, апранайся, таму што задзяўбаў. Ты задзяўбаў паміраць. Па-першае, гэта вельмі моцная броня. Это значна мацней за тое, што ў яго ёсць. Плюс гэта па сутнасці падвышае ўсё. Больш перасоўвання, больш удачы, больш ухілення, карацей, вось гэта ўсё. У нас па сутнасці ідэальны варыянт. Бартер, скаундрэл атрымліваем. І мы атрымалі, калі поўнасцю апранулі, мы атрымалі сабе нейкую ауру. Ворагі, якія падыходзяць у вашу ауру, будуць ачараваны. То бок, вось он, валіце нашага Ифана, прыгажуна. І ён будзе на ўсіх акладваць статус ачаравання, калі яны трапяць да яго ў бліжнюю бойку. На жаль, чамусьці злева у мяне не паказваецца, тут павінен быць прагляд персонажа. Я, можа быць, давайте капелюшак яму прыхаваю, ён так яшчэ больш яму лепей. Мне падаецца, яму больш ідзе. Ну. Я думаў, што ён на нас нападзе яшчэ раз, тыпу падымецца з мёртвых, як тыя некраманты. Але ў яго нешта іншае. Пам. Так. Нататачка нейкія.
Кавалок папери. Просто кавалок папера, так? Ну, нічого і нема тут більше. You see yourself in the mirror. It's quite a sight. Так, отойди. Перешкоджаешь. Оп. Задумно. Собрали. Давай, сыходь там. Фейн. Фейн заблукал. Ой. Давно выбрались. Мастанство, так. А что на Лоис опрануто? На Лоис опрануто. Давайте-ка поглядим. На ёй вопратка мага. Это вот так она выглядает. Шалом можно опрануть, или он там не пасуе, ні халери. Пальчатки, телепортації, які ми отримали у самому початку, які усе менше і менше актуальні. Хотілося б книгу собі телепортації просто отримати і замінити її в пальчатки. А то у мене телепортація моцна штука. Вона прям вельми тактична. Цудовно. Мы выконали, по сутности, все, что ожидали сегодня. Я думал, что мы корабель не поспеем. Заживано отдельные капитана? Так. Яно на Іфані. Іфан буде з ним ходити, бо, по-перше, яно має статус там фінес, то бок для потрібний персонаж, у якого достатково параметрів. Плюс Іфана часто забивають. Плюс там яшчэ розныя параметры. Адзінае, што я хацеў бы атрымаць, гэта перакананне. Плюс 2. Там плюс 2 пераканання ў гэтай вопратцы. Вось оно кайфовае. Хацелася б, конечно, на Фейна атрымаць, за якога мы ў асноўным гуляем. Вось, але атрымліваецца, як атрымліваецца. Вось, гледзячы на час зараз, мы малайчынкі, мы зрабілі амаль усё. Адзінае, што мы не паспелі, гэта... Опа, мядзведь. Что вы тут робите? Крыкуны. Крыкун висіць. І яшчэ... А не, гэта... Не крыкун. Тут яшчэ і лагер ёсць. Я думаю, нам ёсць што тут парабіць. Падчысціць лакацыю і потым запытаць дапамогу, каб мы напад правялі. Ну, тыпу, мы будзем на крэпасць нападаць пазней. Вось на гэтую. Вось, гэта мы будзем рабіць ужо заўтра, таму што зараз мы не паспеем ні халеры. А, дарэчы, гэта чалавек я не ўпомню. Можа, яны крыкуны ўсё ж такі. Так, па выглядзе яны ўсё ж такі крыкуны будуць. Штанцы. Давайте гэта зробім, пакуль я не забыўся, бо я заўтра магу і забыцца. Так, мне патрэбна у лагер... Дзе там? Назад? Да, не, давайте до любого места телепортации. Тут, дарэчы, парсючок павінен быў быць, але давайте паспрабуем... Блин, вось у меня квест с парсючком проснулся. А дзе ён? А дзе парсючок? Парсючка не бачил? You have my thanks for giving them hope. But Armadia has not gifted me the grace to heal, nor the strength to fight. Што, пераканаць яе, ці можа яна чым-небудзь дапамагчы? Perhaps you are right. I told the Seeker that the soul force Но гэта мы ўжо ведалі. Brachus Rex remain here. Gareth failed to reach the armory in time. If you can steal away these weapons, you'll... But beware. Such items are of limited power. If they cease to function, speak to me. О, яна можа дапамагчы. Я палочку атрымаў. That's wonderful, of course. Яна можа аднавіць палочкі. Did you see anything else? Did you find any soul jars? Так, я знайшоў склянкі. They are relics of great power. Please Пожалуйста, дай их мне. give them to me. If I can make an offering of them to Armadia, it could aid your... У нас засталася толькі Гратіана. Там ёсць склянка душы яе, Гратіана. То там мне імя знаёмае падавалася. Даньце ёй шклянку Гратіана, яе же шклянку. She reaches greedily for the jar, tearing the cap off. You see a green glowing light. Зялёнае святло вылетае са шклянкі, як у твоя Гратіану. Armadia, I feel wet. Oh goddess,
I can feel your tears upon my face. Спытаеш, што з ёй здарылася. I suppose you deserve Мне падаецца, ты павінен ведаць. Перад тым, як я стала прыслужніцай Амадіі, я была вельмі іншым чалавекам. person. Я прыслужвала Бракусу Рексу. More than his lover. I was Але, ну, як яго гэта, наложніца. Але больш, чым каханая, я была яго партнёрам. and I allowed it to no. Я адкрыла, як яго сіла можа паглынаць крыніцу іншых. Я дазволіла гэта? Не. Я дазволіла гэтаму здарыцца. Я зрабіла, каб гэта здарылася. Это яна адказная за гэтыя палачкі, ачышчаючая. Гэта яна была дапаможніцай Бракуса Рекса. Так. Чаму яна... Давайте перад гэтым... Я магу яе набыць пакуль... Можа, проста яна вырашыць, што нахрен нас і пойдзе па сваіх справах. Давайте мы набудзем яе здольнасці, якія могуць набыць нам карысныя. Так? Gareth's back. Так, шакуючы дотык. Ухіленне, дарэчы, неблагое. Вось гэта можа быць карысным. І давайте, раз уже такая справа ўсё набываем, правильно? Грошка у нас становіцца... А, блин, я за Фейнес гэта зараз раблю. Я спадзяюся... А, вось, кошт змяняць. Не, ўсё нормально. Мы можам ёй прадаць тое, што у нас тут ёсць. Мы... Гэта прададзім. Мы... Перстёначкі пачнем прадаваць. Вось гэта прададзім. Гэта таксама слабенька ўжо. Гэта дыямансер таксама слабенька ўжо, не актуальна. І вось гэта прададзім. Вось так. Gareth's back. He's here to take us home. Цудоўна. І мы атрымаем сабе ўсе кніжачкі, якія нас цікавяць, таму што ўсё астатняе мы ведаем. Правильно? Ну і цудоўна. Так, далей. Просто мало ли яна такая... Зараз я шкляночку. Яна атрымала сабе сваю душу назад. Навошта яна гэта рабіла? Я не разумею. Ніхто не разумее. My heart Маё сэрца трымала такі жах. here. Але з Бракусам я адчувала сябе ў спакою. He needed me. Я яму была патрэбна, і ён быў патрэбны мне. Strength grew. Пакуль яго сіла расла, таксама расла і мая. Is nothing you cannot do when you Нічога не можа... Нічога для цябе немагчыма, калі ты сядзіш на каленях такога моцнага караля. Я зрабіла ўсё. power changes a man. Але моц змяняе чалавека. І так же сама змяняе нацыю. Бракус стаў параноікам, злобным, забойцай. Маўчаць. I gave him more and more. Я давала яму больш і больш. Bring him back to me. Спрабавала перахіснуць яго на мой бок. Whole villages Я прапанавала крыніцу цэлых вёсак. and demanded. Ён паглынаў іх і падрабаваў больш. Lands outside were once green and beautiful. Землі навокал былі калісьці зялёнымі і прыгожымі, пакуль я не прыйшла. Now all І я пераадала іх усе яму. restless. Нават зараз уся атрута і смерць, і ўсе мёртвыя не могуць знайсці пакою. Па выглядзе тое, што якія бы памылкі яна бы не раніла раней, яна зараз іх спрабуе выправіць. Armadia is merciful in her love. Так. I found this shrine while hunting a band of Я wizards. знайшла гэтую святыню, калі палявала на банду чараўнікоў. Я знайшла багіню, плачучую над сваімі дзецьмі, і я пачала плакаць таксама. Мы шчаслівы, што яна знайшла свой шлях і пакласці руку ёй на плячо. Яна робіць паузу. Калі бы яе былі вочы, ты ўпэўнены, што яна бы зараз плакала. Armadia, I saw my sins, and I could bear it. Праз Амадзі я бачыла мае грахі, Threw myself і я больш не магла іх вынесці. Я кінула сябе з уцёса на ўваходзе. Я спрабавала пазбавіць гэты сусвет ад майго зла, але Бракус гэтага не дазволіў. back from the Hall of Echoes. Ён вярнуў мяне з зала рэха, Soul away.
зачыніў маю душу і патрабаваў маёй паслухмянасці. Нават у смерці ён камандаваў мною. Як яна збегла. Толькі калі два паляўнічых на крыніцу спынілі гэты праклён, тады я вызвалілася. З таго моманту я вярнулася сюды і правяла тут стагоддзі, спрабуючы вылечыць той боль, якую я нанесла. А зараз She drops the now empty soul jar to the ground. яна кідае пустую шклянку на зямлю, разбіваючы на кавалкі перад сваімі нагамі. Дзякуй табе, брат. Падысці і абняць яе. Падзякуйце яе за гісторыю і за тое, што яна спрабуе жыць добрае жыццё. She starts to speak. Яна пачынае размаўляць, A sob instead. але пачынае заглытацца слязамі. Я ніколі не бачыла такой дабрыні. Дзякуй табе вялікі за ўсё. Няхай ты заўсёды будзеш ісці ў благословенні Амадіі. Так. Няхай заўсёды Амадія, благословенне Амадіі будзе з табою. Тут парсічок ёсць яшчэ. Мы зусім не гэта збіраліся зрабіць, але гэта ўсё я магу і забыць. Падаецца, што мы падарожжа сюды было бессэнсоўным. Я вельмі маліўся Амадіі, але я не думаю, што гэта чым-небудзь дапамагло. Я ўсё яшчэ чараўнік схаваны ў целе прасюка. Якія-небудзь ідэі? Тры прапановы. Няхай далей моліцца, забіць, і няхай яна ў ваду спусціцца. Я паспрабую гэта. Што дрэннага можа здарыцца? Мне падаецца, гэта можа дрэнна скончыцца. Як думаеш, што далей адбудзецца? Я не адчуваю нічога, ніякай розніцы. Ну, як мінімум, фонтан прыемны. Я нават не ведаю. У нас ёсць мокры прасячок. Вось, у нас ёсць палачка перазараджаная. Гэта вельмі файна, таму што без яе у нас была адна разраджаная поўнасцю. А дзе яна? Куды яна падзелася? Я даў яе камусьці? Альбо яна ў Лойс зараз. Разраджаная палачка была ў Лойс. Зараз Лойс можа ёй карыстацца, а ў чырвонага прынца ёсць шлем, які можа таксама карыстацца і пазбаўляць, выцягваць крыніцу. Паразмаўляй з Амадыяй. Amidst the placid little pond, the face of a goddess, rivulets stream from her deep set. You feel peaceful in her presence, soothed somehow by an intangible comfort. Кажа, што гэта вельмі падобная статуя на ту, якую вы бачылі ў форце радасць. У цябе з'яўляецца адчуванне, што цябе зацягнула ў транс. Пачынаецца, быццам бы да цябе з нейкіх глыбінь трапляе да цябе голас у твой розум. Ад самых глыбень зорак. Ён вельмі кажа вельмі ціха, як быццам бы лёгкія паветра. Вельмі важліва слухаць, адкрыць для сябе для гэтага неземнога голаса. Голас становіцца мацней. Быццам бы паветра пачынае становіцца мацней. Тое, што было далей шэптам, становіцца словамі. Дзеці, мае дзеці, усе зніклі мае дзеці. Яны мёртвыя ўсе ў той калыбелі, якую я зрабіла. Так, не шмат лёсаў горш за яе даваць вось гэта. Адчуванне як гэта? Неабходнага суму напаўняе цябе. Адчуваецца, быццам бы твоё цела аб'ядноўваецца з духам, разарванае разам разарваныя coil of thorns, гэтых шипы, ну карцей шипамі быццам разраемая. Мае дзіця,
Поплач для мяне за маці, якая згубіла. Плач са мною. І... Як гэта? Скупайся у слёзах Амадіі. Без слова абсалютнай прыватнасці дазволіць яе болячы напоўніць твае косткі. Бессмертныя ўсе зніклі. Вы абодва згубілі сваіх людзей. The goddess's presence surround you. Feel her У тебе адчуванне, што прысутнасць багіні напаўняе цябе. Быццам бы цябе абдымае як маці. Так, першы варыянт. Дацягнуцца рукою да камяня, ледзя Амадія. Тая, якой ты давяраў больш за ўсіх. Другое. Сказаць, што яна нам не маці, мы вечныя. Так же сама, як яна, а ніякі смяротны. Давайте першы. Фейн храбры. Фейн ратавальнік. intensity of her embrace deepens. Never since the unremembered days of childhood have you been so enveloped Так. in maternal sense. Інтэнсіўнасць яе, ну, embrace, гэта... Так. Інтэнсіўнасць яе абдымання паглыбляецца. Ніколі з самых далёкіх дзён, калі ты быў твайго дзяцінства, ты не адчуваў такой матярынскай бяспекі. My child, I love you. Так, дзіця маё, я кахаю цябе, маё. Я буду абараняць цябе. Ідзі куды ты жадаеш і атрымай пацалунак Амадіі. Feel yourself shine with an inner light. Вы адчуваеце, як вы як это напаўняецеся ўнутраным святлом, ачышчаныя і адноўленыя, быццам бы нанова нарадзіліся. Благословленне на 20 гадоў. Blessed Добро. Amadia. The А можна goddess's паспытаць tears цябе? still stream freely, and all is Прызваць яе. Не тое. You will strengthen their spells. Прасючок, слухай. The goddess's tears still Я не магу паспытаць для прасючка. No curse may pass it. Ну, я як бы сам паўзамадзейнічаў, але прасючок не меў ніякага варыянта. goddess's tears still Можа быць, мне патрэбна дачакацца, калі благословленне знікне. Опа. Опа. You have heard my prayers. Оп. Well, hello. А, гэта яна была. With Amadia. Павітацца і спытаць, хто яна такая. I'm a wizard. and Это I я на was вулиці some в цей time момент. ago too. In between, I was a pig, and I was on fire for most of that time. О, я была чараўніцай і вельмі даўно. А паміж гэтым я была прасюком. І я была большую частку часу я была ў полымі. It's a long story, but I think Доўгая I'll look to the гісторыя. past and look to the future instead. А чаму яна так паводзіць, быццам бы гэта не мы ёй дапамаглі? О, я її тут хапаю. Ого, не халеш сабе меч. А, ён двуручны, вось чаму ён такі. Блін, ну не настолькі круто ўжо. Ну, я даволі неблагія рэчы ёсць. Прям неблагія. Просто мне усіх гэтых самых усіх грошай мне не хопіць на гэта. Тут прям крутые ёсць. Калі ўсё радзіну файна паставіць свечку, як у Джеку Лантарна, яго будзе ўнутранае святло. Ну, дзякуй. Моцны шчыт. Ініцыятыва, фізічная браня. Блін, з ёй варта пагандляваць будзем. Of course. Bye. Карцей, яна вельмі такі багаты гандляр. Вось што мы атрымалі. Перад тым, як мы сыдзем, блін, я ўжо думаў скончваць, канешне, але хочацца і забраць гэтыя самыя штанцы нашыя. Давайте, яшчэ паспеем. Путенька. the goddess's tears still stream freely. Так, Форт Джой, падзямелле. Гэта. Вось у гэтым напрамку. Падняцца ўверх. Вось сюды.
Ракушкі на шчыт. Там шмат чаго можна абмяняць. Увогуле, у яе, яна, я так разумею, самы моцны гандляр тут. У сэнсе, калі вам не патрэбныя здольнасці там нейкія, а вы канкрэтна за прадметамі ідзеце, то гэта прям моц. Прям моц. З новым залось паразмаўляць. А мы ўжо там былі. Ну, мы ўжо размаўлялі з ім. Давай, Ифан, ближэй сюда. Не ожидаешь, так? Заховалися. Ифан, подойди сюда. That statue has a strange silhouette. В этой статуе дивный силуэт. Officer beneath the statue's right hand. Вы зауважаете глубокую расколину под правой рукой статую. The Глядзецца. stone is a curious color. Колер каменя там вельмі дзіўны. Быццам бы пасля ён быў дададзены пасля таго, як статуя была зроблена. A chunk of stone falls from the statue. Так, засунуць туды руку. Кавалак каменя адвальваецца ад статуі. Там штосьці схавана. Оп. Good find. Оп. Артефакты тырана, абноўлены квест. Перадаем гэта чырвонаму прынцу. І чырвоны прынц зараз усю гэтую лухту апранае, так? Давай-ка, чырвоны прынц. Пракляты. Сэрца тырана. Яшчэ. Я апрануў 4 прадметы тырана. Лепей мне ад гэтага не стала шчыра. Можа гэта яшчэ апрануць? Не? Мне падаецца, не халеры. Я проста атрымліваю сабе больш праклёнаў. Ну, па выглядзе. Лепей не стало прям. Прям зусім не стало. Давай теперь апранем, каб я не забыўся потым. Усё. Шалом толькі адзінае, што я падаецца перапрану па памылцы. А, не, вось он. Усё нормально. Пэўна, яшчэ рэчы бракуса не знайшлі. А у мяне ёсць быў нейкі парсцёнак бракуса. А, дарэчы, парсцёнак бракуса быў. І пярсцёнак бракуса. Вось он. Яно начапілася на яго. Не-не-не-не-не. Карацей, гэта толькі горш робіць. Я пярсцёнак зняць магу? Я ж праклён уже зняў. Вось, і праклён не знік. Ну, давай тебе загрузіцца. Перстень не частка сета, у сета 5 прадметаў. Ага, окей. Ну, мне тады не хапае толькі 5-га. На тую вежу я не ведаю, што з ёй рабіць. І я не буду зараз вызначаць. Давайте... гэта яшчэ да таго, як я атрымаў прадмет. Давайте-ка забяром. Хутенька. Трэба было захавацца пасля таго, як я яго атрымаў. Так, забралі. Перададзім і чырвонаму прынцу і захаваемся тут. Штанцы, шлем, боты, нагруднік і пачаткі. Штанцы ёсць, шлем ёсць, боты... Боты? Ботаў няма. Ладно, давайте гэта пакінем на наступны раз, бо трэба бегчы працаваць. Прям патрэбна ўжо. Я і так затрымліваюся. Я зараз захаваюся прям на асабістае захаванне яшчэ наверх. А вас буду перадаваць зараз далей. Паглядзім, хто ў нас ёсць. Гляджу. У нас ёсць Курісу, якая гуляе ў Майнкрафт зараз. Ну, як мінімум, я адзначана, я часу неправільна адзначана катэгорыя. Конкретно вось з Майнкрафтом пару разоў уже заходзіў, там не Майнкрафт быў. Зараз паглядзім. Бачу Шаграэля, які толькі-толькі пачаў.
Вось літаральна зараз пачынае. Давайте я вас дакурысу. Я думаю, што яна ўсё роўна вас перадае да Шаграэля, там больш што Шаграэль будзе хутчэй ўсё працаваць на стрыме. А курыс сапраўды ў Майнкрафце. Добранька. Перадаю вас да яе. Я жадаю вам добрага дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце. Альбо толькі пачынаеце працаваць, як я. І калі не, калі вы адпачываеце, і добра вам адпачыць. А з вами побачымся заўтра, будзем далей калупацца тут. У нас яшчэ ёсць... Па сутнасці, можам ісці ў канец. Мы можам скончваць першы акт. Можа быць, яшчэ пакалупаемся з сетам Бракуса Рекса і потым будзем сыходзіць адсюль. Жадаю вам добрага дня. Да пабачэння.